Я вітаю тых, хто ўжо далучыўся. Так, у нас сёння чарговы стрым, другі па сутнасці з вакалістам Godstower і так бы мовіць андэграўндным беларускім рэжысэрам, аўтарам шматлікіх кароткаметражных фільмаў і падземнай музыкі Last Knife. Вось. Гледачы прасілі, каб я запрасіў цябе яшчэ раз. Напішыце, дарэчы, там у чаце, наколькі добра нас усіх чуваць. Мяне і Леслі Найфа таксама. Так. Магчыма, дарэчы, цябе і не чуваць. Госця не чуваць, зараз мы гэта паправім. Вось. Так. Скажи что-нибудь. Раз, два, три. Вось, цяпер павінна быць чуваць. Так. Слухайце, вітаю ўсіх, хто далучыўся яшчэ раз. Цяпер ужо з нармальным гукам. Нагадваю, што можна задаваць свае паведамленні ў чаце і таксама з донатамі. І мы будзем на іх на ўсе адказваць па меры іх паступлення. То бок фармат інтэрактыўны і асноўны кантэнт ён палягае на тым, што цікава гледачам і якія яны прапануюць тэмы для абмеркавання. Але як затраўку магу даць такую навіну, што наколькі я чуў, у цябе будуць у бліжэйшы час канцэрты у Варшаве, прынамсі я чуў пра Варшаву. Ці можаш ты штосьці пра гэта распавесці нашым гледачам? Так, ну там не толькі Варшава, конечно, там пачнецца ўсё ў Вільнюсе. На наступны дзень будзе Варшава, а пасля Варшавы будзе Беласток. Нарэшце мы пабываем у Беластоку. Это вельмі дзіўна, што мы... Мне заўжды падавалася, што гэта будзе першы горад наогул у Польшы, у якім мы будзем лабаць, але ці там металістаў няма, ці там адзін з ніч слухаюць, хіро ведае, стаў туды. Ехаў і трапіў туды постмортам, як кажуць. Караці так. І пасля гэтага на наступныя выходныя будзем мы выступаць на Зобянсон Левіс у Баўске ў Латвіі. І гэта пакуль усё. То бок атрымліваецца 4 канцэрты. Вось. Што цябе натхніла на тое, каб зноў пачаць канцэртную сваю дзейнасць? Да ніхрена мне не натхніла. Што за глупае пытанне наогул? Сидишь у эміграцыі, ніхрена не робіш, бо ніякіх магчымасцяў нету, тут з'яўляецца магчымасць. Што значыць натхніла? Вось што за пытанне такое? Окей. З'явілася магчымасці і робім. Это слухай, зараз не той час, што натхніла, не натхніла. Ну, як ты сабе гэта ўяўляеш? Хіба я выбіраю? Я наогул не выбіраю. Тут просто... Я кажу, ўсё гэта... Існаванне Godstower, вось апошнія 5 год, гэта суцэльная рэанімацыя. Просто мы лежым усе ў рэанімацыі, час ад часу нас падключаюць да апарата, і мы нешта там рухаемся. І гэта не таму, што мы так хочам, гэта таму, што такі свет зараз. Каманда разбіта, просто разбіта ўшчэнт на розныя краіны. І ад нас наогул нічога не залежыць. Тут просто гэты канцэрт, это страшэнная рызыка насамрэч. Ты разумееш, што хлопцы потым будуць вяртацца ў Беларусь. Вось. А ў Беларусі ім, мабыць, ёсць такі шанец добры, што іх будуць пытаць: а з кім вы там спявалі? Хто вось гэты толсты вакаліст? А это не той, что террорист. Ага, а это что у нас? Это у нас артыкл. И ты при этом пытаешься, что меня натхнило?
Жертва, блядь, меня натхнила ахвяра Жанны Дарк. Вот что меня натхнило. Ну ты просто вось глупее пытання не прыдумаў, напэўна, я не ведаю. Так, і таму я... Прабач, але ты меня забіў просто гэтым пытаннем. Ну, ўсё ж такі мы ведаем, што раней канцэртаў не было ўжо вельмі шмат гадоў, і тут канцэртная дзейнасць зноў Чаго пачалася. іх не было, того што не натхняла ці што. Ну, мабыць, слова натхніла не вельмі пасуючае, я меў на ўвазе, што трыгернула твою канцэртную дзейнасць. Просто так. Seven Rays of Fire на канцэрце, ну, бачыш, тут такое пытанне, што гэта вельмі цяжкая рэч, каб яе выконваць без клавіш. А клавішнік у нас не можа рухацца па Еўропе, у него праблемы у хаце як былі, так і засталіся. Вось такая сітуацыя. Таму мы паспрабуем на рэпетыцыі прагнаць, але я не ўпэўнены, што мы сможам яе запуліць. Ну, шмат пытанняў тэхнічных. Мне наогул не спадабаецца вось гэтае кібервыкананне, калі ты выходзіш. Ну, вот Tower, по-моему, я ўпэўнены, што гэта гурт жывы. Это гурт такі старой школы, мы выходзім, мы жывём, лабаем, і мусіць быць мінімум нейкай такой электроншчыны, там падкладаў з гэтай усей кампутарнай хуйні ты тиктокавай, блин. Ну, для мяне падклад, гэта для мяне было дзіка яшчэ тады, калі мы ўбачылі ў Paradise Lost, калі мы разам лабалі ў Маскве. У 96-м ці 97-м годы гэта было, і 98-й, ну, карацей, 90-й, я ўбачыў, што яны іграюць з падкладам, і я стаяў так і думаю, вы што, хлопцы, ахуелі, які ж гэта метал, блин, ну, так нельга. Зараз тое, што мы лабаем з падкладам, гэта тая ж рэанімацыя, про якую кажу, гэта не сапраўднае жыццё, гэта не сапраўдныя канцэрты, гэта тое, што мы можам, просто гэта все робіцца так, чтобы показать, что ну, мы нешта яшчэ живем, актыўная команда там. Не той час, каб выбирать, сапраўды. І мы можем играть толькі тое, что объективно можно сыграть вось у таким максимально урэзаным складзе, які, дарэчы, ён, ну, я б не сказал, что ён офіцыйны ці неяк, так, ён не летапісны неяк. Караці, это ўсё насамрэч такая партызанская аперацыя. Мне про гэта нават і цяжка казаць. Ну вось што есть, то есть. Мы пастараемся і зрабіць. То лепш нож або цесак. Я ебу, то цябе лепш. Такія пытанні, калі будуць такія пытанні, я Цудоўнае пытанне, конечно. Мабыць, калі ўжо склад Godstower цалкам ці часткова збіраецца, магчыма, ёсць нейкія пляны па выпуску альбомаў ці якіх-небудзь сінгляў, хаця б, ну, я не кажу там пра кліпы, пра канкрэтную нейкую здымку матэрыялу, а проста аўдыо запісаць там і паспрабаваць гэта неяк распіярыць. Ніяк гэта нельга зрабіць без таго, каб запісаць жыўём у студыі. Просто вось. Я ж кажу, вось у данной ситуации можно сказать так, что тое, что было нашей силой, зараз это наш минус. Мы звыкліся рабіць все коллективно и жыўцом. Мы не можем рабіць на дистанции, мы не звыкліся и не хочам это рабіць, таму мы абмяркоўвалі вось гэта, а давайте там вось это запишем, доробим там, а потом я запишу вокал там у Вильнюсе, а там его накладуть, и потом мы просто зразумелі, что это будет такая хуйня з нашага боку, что лепш уже, блин, нічога не рабіць. Потому что у нас просто процесс стварэння музыкі, ён выглядае як. Мы робім лейтмотыў, один кавалачак. Мы збіраемся на рэпетыцыі і пачынаем его ганяць. Калі ён заходзіць, мы гэтую ідэю развіваем. Калі ён не заходзіць, мы его просто забываем и робім новый.
И тут вот ключевое то, чтобы сыграть его живцом. Всем разом. Когда мы не играем это живцом и разом, то это просто не песня. Это то, что вон, я пишу там для себе. Ну, короче, это такий інтпашив, який у рамках Godstower, він просто сенсу не має. Тому я би зараз наогул не разлічваў на гэта. Гэта колькі раз пытанне гэта падымалася, што давайте мы уже заробім нешта, і все потыкалася на том, што мы просто мы не верым у тое, што гэта будзе якасна. А лухту я сам могу понарабіць. Ну, разумееш, я поэтому и сказал. Я принципова адмовіўся ад усіх контактаў, ад всіх лейблаў, ад всіх гэтых прапаноў. Я ни с кем не звязываюсь. Я, ну, можно сказать, что я такі музыкальны лад жыцця нейкого такого норвежского блэк-металіста зараз. Я уже сижу, сам для себе пишу и там выкладаю нешта, куда захотел выклал, захотел выдалил. Мне похеру. Я гэта вельмі так і не ўпэўнены тое, што я раблю, мае сэнс. Я просто эксперыментую і ўсё гэта дзеля таго, каб ну просто не страціць нейкую кваліфікацыю і там каб адцягнуць альцгеймер, можна сказаць. Вось, таму ўсё, што па-за межах Godstower, яно такое, яно і не мусіць быць сур'ёзным. А Godstower зараз мы не можем реализовать на таким нормальном узроўні. Тут, дарэчы, пытанне прыйшло, так, про Elite Control, так. Я нават не ведаю, што лепей. Ну, не, разумееш, гэта ўсё ж таки гэта две каманды аднаго сямейства, і яны на адным узроўні. Яны розныя, і сакраман сюды трэба уключыць. Ўсё гэта такія каманды са сваёй спецыфікай, але гэта ўсё адны і тыя ж людзі па вялікаму рахунку, і там адзін і той же стыль, і ён мне заўжды падабаўся. Ну, гэта фолк такі, які мае быць, і гэта зашибісь, мне спадабаецца. А да дзецюкоў я слухай, ну гэта унікальная банда. Гэта просто, унікумы, і гэта феномены, і гэта вельмі дастойна і вельмі круто. Таму што ну такое павінна было з'явіцца, я не ведаю, у Беларусі ў 90-е годы, але не было. Мне гэта заўжды так. Я не разумеў, чаму не з'яўляецца, чаму у нас не з'яўляюцца такія банды, як вось, ну, у Літве была дыктатура. Банда дыктатура я маю на увазе. Вось, ну, чаму не было такіх каманд? Таких лясных братоў, усього этого. І не было, і не было, яно з'явілася толькі вось, калі дзецюкі гэта загралі. Таму гэта тое, што патрэбна было в Беларусі даўным-даўно ўжо. Так што гэта вось то, што напісана, Elite Control і дзецюкі, гэта ўсё тры каманды, якія вельмі лічу вельмі вартымі. Дарэчы, а як ты думаеш, ці існуе які-небудзь сучасны гурт беларускі, ну, мабыць, нават які-небудзь ангельскамоўны, які мог бы па сваёй вядомасці і ўплывовасці там параўнацца з Godstower'ом, альбо якім-небудзь яшчэ такім вядомым беларускім праектам? На Лотва, якая уже давно пераўзышла Godstower, і дзякуй Богу, гэта такое ёсць. Таму што ну, вось сапраўды амбасадор беларускага металу і Беларусі у свеце метала зараз гэта дым на Лотва, і дзякуй Богу, што так атрымалася, што яны могуць нешта паказаць у свеце, і гэта робіць вельмі дастойна і на ўзроўні, і тут няма ніякіх пытанняў. І ну ёсць каманды, якія пераўзышлі, гэта добра. Слухай, было б вельмі кепска, каб беларускія каманды не пераўзыходзілі Godstower. Это было тут такі зашквар, так ну і нахер. Вось штосьці
А ось я з'явився. Не, все добре, я просто часамі лажу там у налады. Вось, картинка можа на секунду знікаць. Я спадзяюся, ты мяне чуеш зараз з дыскорду, а не з твічу, таму што там затрымка Не, можа я на быць. твічу, я на твічу гляжу, як мы запаздала кажам, а так Окей. я чуюся ў Дыскордзе. Окей, тады наступнае пытанне з чату. Вось цябе пытае Літвінбел, а што наконт Вольскага? Мне падаецца, ягоны стыль вельмі састарэлы і ўжо трохі крынжовы. Слухай, ну, а што наконт Бітлз? Вельмі састарэла і крынжова трохі, да, у TikTok не пролезе. Я не слухаю нічога новага, таму што, ну, як нічога новага? В сэнсе, для мяне Вольскі гэта норма, гэта нармалёвая музыка, то есть, што там у яго нейкія там крызы творчыя і нешта ён выдае не то, гэта нармальны суцэльны працэс, і не абавязан чалавек кожны дзень пісаць шэдэўры. Просто гэта ненармальна, калі чалавек, музыкант кожны дзень піша шэдэўры. Ёсць плато, ёсць спады, ёсць пікі, гэта ўсё нармальна, гэта робіць. Вольскі робіць той, што ён робіць, і ён робіць гэта лепш за астатніх. То есть ніхто не зробіць так, як робіць гэта Вольскі. Так што падаецца, не падаецца, састарэлы, ну, не слухай, што я магу зрабіць, але ну ты ж не альтэрнатыва ёсць, няма альтэрнатывы. Вот і ўсё. Ну, мне здаецца, увогуле трэба разумець, што артысты пішуць розную музыку, калі яны маладыя і калі яны трошачкі падраслі. І музыка Вольскага, яна акурат кладзецца на такі тренд. Вось ёсць там які-небудзь гурт Lady Punk польскі, альбо мыслёвец. Адна музыка, усе іхныя хіты, па сутнасці, гэта перыяд там канца савецкай, ну, не савецкай, скажем, камуністычнай Польшчы, і там 90-е яшчэ трошачкі. Так, і ўсе ведаюць гэтую музыку, сапраўды, это такія хіты моладзевыя, а пазней проста артысты, ну, знаходзяць нейкую новую хвалю для сябе, якая, магчыма, ўжо не ўпісваецца ў мейнстрым. Заўжды, разумееш, такі прыходзіць момант, калі ты разумееш, што новага ты ўжо нічога не скажаш. Ну, ўжо трэба проста сысці ў бок, і няхай, вось, хто хоча, той новае кажа. І ты пачынаеш проста працаваць, як я чуў такое, пісаць у вечнасць. Ну, ты просто абсалютна па барабану. Ці гэта хто слухае, ці гэта не слухае, ты нават сам не слухаеш. Ты разумееш, да цябе даходзіць такая штука, якая насамрэч, яна відавочная. Мастацтва, калі ты зарабіў рэч, і калі ты робіш рэч дзеля выніку, гэта хуйня. Таму што важны насамрэч толькі працэс. Мастацтва гэта такая штука мімалётная, і яно просто гэты момант, ён прыносіць задавальненне і мае сэнс толькі калі ты займаешься мастацтвам. Калі ты скончыў займацца мастацтвам, ну просто гэта ўжо не тваё, всё. І не мае сэнсу просто гэта неяк там абмяркоўваць ці што, похер. Ну просто ўсё зроблена, і для цябе, як для творцы, гэта ўжо не існуе. Ты нарадзіў адразу дарослае дзіця, якое просто вось яно нарадзілася і адразу з'ехала ў іншую краіну і там хату сябе купіла. Разумееш, гэта так працуе. А калі ты гэта разумееш, ты просто ўжо тебе без разніцы там будуць слухаць тое, што ты робіш, ці не будуць слухаць. Ну, гэта нічога не зменіць. Усё лепш, хай робяць новыя людзі, не трэба перашкаджаць людзям. Там, хай людзі пачынаюць новы перыяд творчы. Искусство, вось мастацтва, музыка, любая, і кіно, і літаратура, ўсё павінна аднаўляцца. У гэтым сэнс існавання мастацтва. Калі гэта будзе, калі, разумееш, калі мы будзем цыкліцца на том, што вось ёсць толькі Вольскі і больш нічога нельга, і мы павінны
Мало таго, што слухаць толькі Вольскага, мы павінны ціснуць на яго, каб ён рабіў так, каб было зашибісь. Ну, так гэта не працуе. Мы просто вымрем. Всё, мы просто вымрем як мастацкая нацыя. Яно вам патрэбна? Яно вам не патрэбна. Таму я за аднаўленне. Хай лепш, ну просто хай все знікае, хай пачынаецца заново. І хай прыходзяць новыя музыканты, якія просто не абавязаны мне спадабацца наогул, потому што похер. Але я ось свое зрабіў і ну, мне не сорамна за тое, што я зрабіў. Вось таму неяк так. Все нармалёва у Вольскага і хай ён робіць тое, што робіць. Так, ну ёсць, вядома, там можна ўзгадаць нейкія прыклады таго, як артысты, ну літаральна там паміраюць на сцэне, які-небудзь Motorhead, але там просто чалавек, ён рок-н-рол зрабіў сэнсам свайго існавання, таму, напэўна... Просто все мы живем в розных... Слухайте, ну вы же, здаецца же, разумные люди, просто у вас адукацыя есть, вы павінны разумець, што не бывает штампованых людей, не бывает штампованых лёсаў, не бывает штампованых гуртоў, творцаў штампованых не бывает. Усе розныя. Бляха, нават ебуцца усе по-рознаму, ну просто вось. Ну такая ситуация. Выкіньце все свои стандарты і чаканкі нахер на сметнік. Гэта не працуе. Гэта чыстая праўда. Тут пытае цябе ў чаце Вейс Руте Ніше Хеймвехер. Я спадзяюся, я правільна прачытаў, таму што я нямецкай мовы не ведаю. Піша, вось стрімеру аднойчы замаўлялі альбом Камаедзіцы, як госцю гэны гурт, як іхні кавер на Godstower. Своеасаблівы гурт, я могу сказаць, што ну я напэўна толькі адзін альбом іх не той слухаў. Я таксама. Неяк так, ну просто яны, слухай, ну там я не бачу, чтобы яны так вельмі сильно нешта рабілі, яны больш по, скажем так, грамадскай напраўку нешта рабілі, і гэта іхняя спецыфіка, таму я просто страціў свайго далягляду і ну, так атрымалася. Я не магу сказаць дакладна, як я да іх стаўлюся, як гурт. Ну, гэта з'ява, якая была ў нейкі час вельмі такая вартая. І ну, мне цяжка нешта там даваць нейкія каментары на гэту тэму. Я, дарэчы, бачу пытанне пра Honor. Я не ведаю, што гэта за гурт, і таксама не магу сказаць, якія яны, бо я ніколі не чуў такіх гурт. Гэта такі гурт з хвалі Rock Against Communism. Вось гэта рэц ці рак, як яго больш правільна назваць. Ну, па сутнасці гурт, якога пачатак творчасці складала усялякая тэматыка НС і такая досыць антысеміцкая, а пазней уже больш так перайшла да тэматыкаў звязаных. Сразу антысеміты ідуць нахуй, просто кажу, гэта моя пазіцыя прынцыповая. І сразу скажу, усе, хто просто лічыць сябе антысемітам і пытаецца нешта там мне даказаць, антысеміты сразу ідуць нахуй і едуць у Палестыну. Всё. Ніякіх НСаў не бывае, все это говно, блядь. Хотите антисемитизм, езжайте в Палестину. Все, пытание зачинено. Раз и назавжди. Так, ніяких гонорів я слухати в этом сенсі я не стану. Так, я згодны, антисемітизм гэта хуёва. Асабліва у рэсентыментарным ключы. ВКЛ берем, яно ўсё семітамі пабудавана. Які нахуй антисемітизм на гэтай тэрыторыі? Все, забудьте. Это, блядь, я не ведаю, это пидорасы придумали, каб ему ебаться не мешали. Все. Это позор, блядь, нейкий. Антисемитизм у Беларуси, блядь. Ну, гэта не ў Беларусі, гэта польскі гурт. Это тым больш, блядь. Ну, это, блядь, такая ганьба. Ну, боже мой.
Речь Посполита и антисемитизм. Ну это ж, блядь, это просто властную цивилизацию крушить, ломать. Это пиздец. Все. Зразумела. Так, ці ведае госць, што на вашым канцэрце ў Варшаве будуць на разагрэве нейкія бамжы Торн, як вы іх дапусцілі на разагрэў? Ну вы просто, напэўна, не ведаеце, як робяцца канцэрты. Мы нікога не дапускалі, таму што мы не з'яўляемся арганізатарамі канцэртамі. Арганізатары могуць паставіць каго заўгодна, хоць там, я не ведаю, оркестр войска польскага, там, это іхняя справа. Захацелі паставіць Торн, паставілі Торн. Это наша справа адлабаць, каб у нас нармалёва ўсё было. Так что я не ведаю, что за гурт. Я пытался загуглить, спрабаваў, и штось я не знайшоў ніякай інфармацыі. Мне цяжка каментаваць, бомжы яны ці не бомжы. Ну, хз, паглядзім. Так, як госць у стары Ольса? Улічваючы, што мы з Сасноўскім разом у Талаку ходили у 90-м году. Ну як? Так же, як старому Гольцу год став. Мы сваякі ў нейкім сэнсе. Першы альбом старого Гольца, каб вы ведалі, наш перкусіяніст барабаны записывал. Так что это ўсё одна мафия. Что мы, что старый Гольца. Что старый Гольца, что год став. Дарэчы, а чуў пра гурт тутэйшая шляхта? Такі адносна новы. Дарэчы, добры гурт вельмі. Просто, ну, і шмат іх не чуў, я бачыў на Ютубе, і ведаеш, мне так уразіла, там моцныя рэчы былі. Мне з такіх гуртоў вельмі спадабаюцца грамніцы яшчэ, але там не шмат у іх, што ёсць. Там пару песен, пару трэкаў я знайшоў на Spotify, просто офігел. І раля, і вось ёсць такі праект зараз, там дзве дзяўчыны піляць на такіх інструментах, это офігенна просто, такое крышазносное нешта. Ну, мне спадабаецца такі музон, калі ён граецца на таком мінімуме, мне наогул такі лоу-файны падыходы, ён просто мне родны. У меня неяк была такая дурная ідэя, ой, ну, нават мара такая, але просто у меня няма ні магчымасці, нічога, каб такое рэалізаваць. Ведаеш, ёсць жа ж вось гэта, ну, вы знаходзіцеся ў Польшы, вы ведаеце, дыска-пола, карацей, так? Вось есть дыска-пола, мне ўсё была такая мара зарабіць такі варыянт дыска-бела, просто, але сэнс які? Ну, насамрэч, калі паслухаеш беларускія полькі, там ёсць некалькі характэрных рысаў, якія можна выдзеліць і ўкласці ў аснову танцавальнага стылю. Вось можна, насамрэч. Просто слушаеш харошкі, вось врубаеш харошкі, слухаеш і зазначаеш, як ідзе басавая лінія. І ты такі, ага, вось бярэш гэты момант, перакладаеш на дыск, я рабіў для сябе такія эксперыменты на кампутары, гучыць вельмі так своеасабліва, смачна так. І сэнс быў у тым, каб узяць гэтую лінію, граць дыска, але галоўны фокус у тым, каб і дыска, і рок-н-рол граць на такіх, разумееш, вясковых інструментах, на басетле, там, карацей, скрыпка, вось гэта такі, і барабан такі бз-бз-бз-бз. Это было бы просто угарна і убойна. Ну, просто сам я гэта зрабіць не магу, таму што ў мяне барабана няма. Вось, можа, каму ідэя спадабаецца і ніхто зробіць. Ну так, калі сярод нашых гледачоў ёсць. Вось я бачу сразу пра Угнявес. Угнявес я апошні раз 2 гады таму на канцэрце іх быў і тэксты вучыў, карацей. Ну, каманда, якая заўжды ў мяне перад-лісту, я слухаю іх. А вілкі не чуў, трэба пачуць, паслухаць трэба, знаёміцца, што гэта такое. У мяне з балцкімі камандамі заўжды было
я не роўна да іх дышаў, да балцкіх моў і да балцкага фолку. Гэта мне заўжды шмат было гэтага і ў трак-лістах, і, ну, прызнаюся, напэўна, і ўплыў быў нейкі заўжды. Я вось, дарэчы, пра тутэйшую шляхту яшчэ хацеў сказаць, што па маіх уражаннях гэты гурт гэта як стары Ольса, толькі лепей. Яны як бы ўзялі ад стары Ольса гэтую тэматыку пра шляхту, пра не ведаю гэтую эстэтыку Рэчы Паспалітай абодвух народаў і дадалі туды проста метал і рок сапраўдны такі. У іх розная падача, разумееш, гэта розная падача адной ідэі. Тут ну, я б не казаў там, хто лепей, хто не лепей, гэта ўжо пытанне смаку. Трэба адзначыць, што вартасць у іх, ну, яна роўная, як мінімум. То бок нельга тут сказаць, вось гэты гурт там вышэй, а гэты ніжэй. Яны па вартасці аднолькавыя. Тут пытанне, што самі па сабе яны розныя. І гэта тут... Это як, ось, я грамніцы упомніў, ось взяць грамніцы, так, і я ўпэўнены, што гэта гурт, ён узроўню энігмы, ось, наогул проста, вось, ён такі патэнцыялу такі ж моцны, як энігма, як Deep Forest, вось, проста такі, гэта ўзровень, вось, але, ну, тут шмат пытанняў да старта, да капітала, да таго сяго, да прамоушана, і у выніку, што мы маем, што грамніцы там 2 праслухвання у месяц на Spotify, одно праслухванне маё, а другое, напэўна, хтосьці з каманды іх слухае. Ну, то бок такая ж сітуацыя, як з маімі сольнікамі. Ну, а энігму ведаюць усе, напрыклад. Но тут пытанне проста такое, што вось так кіно зрабілася, і Беларусь-то яна гэта дзямху Еўропы цёмная, так што фантазійная краіна. І ну, такая сітуацыя, карацей, не вельмі весёлая. Ну так, ёсць такое. Я меў на ўвазе, ну, вядома, што гэта ўсё густоўшчына наконт таго, што лепей, што горш. Ну, стары Ольса гэта такі фолк проста для любителяў менавіта такога кшталту, такога роду музыкі. Але калі цікава паслухаць фолк-метал, такі беларускі сапраўдны, то гэта яны. Я ўсім раю паспрабаваць штосьці з іхных альбомаў. Іх не тое, каб шмат, але кожны з іх проста, ну, можна лічыць, ну, амаль што ад пачатку да канца гэта гадната і топ-узровень. Шкада, што так мала пастухоўвання. У нас праблем у Беларусі, праблем з фолкам не было ніколі. Там у нас адзін омут, ён чаго каштуе, гэта ж проста бомба. Гэта заўжды была такая бомба, і такая не... Гэта просто underestimate каманда, і просто я вось дзіву даюся, насколькі яна недакаштаваная. Просто, ну, з ёй насіцца трэба было, як з пісанай торбай. А сём была пахую. Ну, неяк так. Ну, гэта ж гора, насамрэч. Але у нас каманд фолкавых, просто у нас фолк-метал, я ўпэўнены, што вось на гэтым рэгіёне, вось Рэчы Паспалітай, я называю рэгіён Рэчы Паспалітай, маю на ўвазе, ну, міжмор'я, карацей. Сюды і Балтыю ўключаю, і Польшчу, і Украіну. Я лічу, што наконт фолку ўсё ж такі Беларусь самая моцная краіна. Фолк-метал я маю на ўвазе. Так што вось так. Я хіба што пагаджуся. Ну, у украінцаў там і у палякаў ёсць... Блэк, разумееш? Так, Блэк, менавіта, што такі досыць... Вось, і там Украіна гэта адна з найлепшых, я лічу, Блэк колус у свеце наогул. А палякі гэта, ну, ўсё ж такі, калі пачынаеш думаць, ну, польскі фолк, ён саступае пазіцыі у параўнанні з дэзметалам польскім, то што польскі дэзметал гэта культ, гэта школа, гэта моц проста. А наконт, што
тычыцца балтскіх краін, там все складаней, бо краіны яны меней, і таму атрымліваецца, што там усяго болей, але ну просто прапорцыі дзіўныя. Балтскія краіны яны найбольш разнастайныя ў плане там музыкі, але гэта просто таму, што вось так атрымліваецца лічбова. Я Ну, а нядаўна напаткаў гурт Фоя ці Фое, я не ведаю, як правільна гэта вымаўляецца. Літувійскі Так. гурт. Таксама ён мне нечым нагадаў Лэдзі Панк. У прынцыпе, мне здаецца, у любога такога посткамуністычнага народу ёсць свой гурт, які сабой проста адлюстроўвае эпоху вось этой, умоўна кажучы, перабудовы, калі падалі камуністычныя рэжымы і вось з'яўляліся гэтыя гурты. Не ведаю, у палякаў гэта Лэдзі Панк, там у літувісаў, мне здаецца, гэта Фоя, вось гэта, якую я стаўлю на сваіх стрымах таксама. Не ведаю, там у беларусаў які гурт можна падабраць тут такі менавіта. Па-першае, гэта Бонд. Мясцовы час, мабыць. Не, мясцовы час гэта ўжо 90-е. Вось калі менавіта савецкі перыяд, гэта Бонда. Гэта ўсё Варашкевіч, карацей. Гэта ўсё Варашкевіч і яго банда, карацей. Ну, дядька Варашкевіч гэта чалавек, якого ну таксама недоацэнёны. І вельмі шкада, што пра яго забываць, і забываць пра Бонду і пра Краму. Гэта, нейкае злачынства забываць пра такі важны ў нашай гісторыі калектыў. Вось. Гэта ўсё Варашкевіч, ён пачаў... Я дакладна не скажу, ну, я просто... Калі я кажу Варашкевіч, я маю на ўвазе не асобна Ігора, а вось менавіта калектыве, які ён рэпрэзентуе. Гэта такая ж беда, як Leslie Knife і Godstower. Я заўжды кажу, што я не лідар Godstower, я фронтмен. У нас няма наогул такого панятка, як лідар. У нас ваенныя дэмакраты ў бандзе. У нас, калі што, можна і па мордзе атрымаць. Так што няма ў нас лідара, і ніколі не было. І мы гэтым ганарыліся заўжды, што няма лідара, у нас просто, такое... І у нас, дарэчы, ліберум вета, яна працуе ў камандзе. Таму мы песні так і часта не робім. Бо калі нехта зарэзаў, усё, песня не робіцца. Ну, вось тут пішуць яшчэ Мроя. Мроя, само собой, конечно. Про Мрою мы уже казалі, калі казалі пра Вольскага, мелася на ўвазе менавіта Мроя і вось гэта сямейства, і вось гэта ўсё, што адтуль. Войтюшкевич, ну, ён ёсць такая праблема, што ён недоацэнёны, ён вельмі... Разумееш, просто, но Войтюшкевича я не так часто слухаю, таму што я... Ён такі вось з ухілам у бок такого шансона і ўсяго такого, ён вось гэтую паляну акучвае, а я там не спец, таму не могу сказаць. А наконт Слава Короня, это, дарэчы, я хацеў нагадаць Уліс, але Уліс гэта ўсё ж такі, гэта не часы Лэдзі Панк, гэта далей. Гэта вось якраз, калі мы пачынаем размаўляць пра 90-е, это трэба казаць, вось пачынаецца 90-е з Уліса, а заканчваецца, ну я не ведаю, якім нейрадзюбелем, напэўна. А там паміж Улісам і нейрадзюбелем быў яшчэ і мясцовы час, там была там і Дзіда, быў і Рэй. Вось я не ведаю, памятаеце вы гэты гурт ці не, а вельмі шкада, што не памятаеце. Ой, там было вельмі шмат цікавых каманд, насамрэч. Было Даміно яшчэ, Інспектор, ну там... Але вось гэта тое, што я памятаю з 90-х, тое, што мне адклалася ў памяці, это менавіта это Уліс, мясцовы час, Рэй, і ну, справа ў тым, што НРМ, это уже тады было, ну, Вольскі, гэта уже тады было такі... Ну, ён па-за катэгорыямі проста быў, і вось Вольскі і Варашкевіч для мяне гэта вось два такіх чувака былі, ну, узроўню там, ну, ведаеш, як вось ты ідзеш па вуліцы, а насустрач цябе там Пол Маккартні, і ты такой, і што рабіць? Ці то на задніцу падаць, ці то, непрытомнасцю. Не ведаю. Ну, просто гэта быў нейкі космос.
Вось берем поза катэгорыямі. Вось Мроя, НРМ і Бонда і Крама гэта банды па-за катэгорыямі. Мы яшчэ і Палац ледзь не забылі. Вось Палац гэта ж яшчэ такая штука, якая якраз пра Войцюшкевіча і там. А Кракатук так, Кракатук трэба кушаць і слухаць, таму што там вельмі шмат цікавых рэчаў. Там вось вяртаемся да пытання пра натхненне. Вось там на Кракатуке столькі натхнення, што просто білі і Троіца гэта таксама па-за катэгорыямі. Гэта богі. Сапраўдныя богі. Так што там блін. Троіца гэта космос. Там нечага думаць, гэта проста, блін. Это такія гурты, якія, ведаеш, іх абмяркоўваць, мне здаецца, гэта так жа дзіўна абмяркоўваць, как бы, ну, сядзяць чувакі такія, школьнікі такія, там, размаўляюць о плюсах і мінусах Motorhead. Так, блядь, людзі, даражэнькія мои, ідзіце ўжо спать. Ну, это та же самая ситуация. Когда сидеть, я буду сидеть и думать про Троицу. Кто я, блядь, такие, чтобы думать про Троицу? Я кажу, у меня есть просто вот такой потолок, есть команды, которые я развожу руками и кажу, люди, ну як наогул это просто можно обмерковать. Ну и для меня я кажу, вот Троица, Мроя, НРМ, Войцюшкевич, Варашкевич, Бонда, вось гэта той же ўзровень, как і Дэвід Боуі, Motorhead, там, я не ведаю, Hawkwind і Gentle Giant. І мы гэта будзем абмяркоўваць, а хулі толку гэта абмяркоўваць. Гэта адбыўшыся факт, всё. Абмяркоўваць можна Адарві Рог, напрыклад, там, ну не ведаю, яшчэ нешта там, Невіку нейкую. Гэта можна абмяркоўваць. А гэта ўжо адбыўшыся факт. Всё. Позна гэта абмяркоўваць. Ну, у любым выпадку пытаюсь твоё меркаванне, таму калі ёсць там што распавесці, што прыгадаць, там, не ведаю, як, напрыклад, тая ці іншая група паўплывала на цябе ці на твою творчасць, гэта таксама вітаецца. Чаму б і не? Вось, дарэчы, а як ты, у прынцыпе, ці сочыш за бардаўскай беларускай сцэнай, там, Мельнікаў, Шалкевіч, ці была табе такая музыка калі-небудзь цікава? Тут такая ситуация, что мне больше особо цікава, чым музыка, потому что бардаўская музыка гэта для мяне вельмі пуста. Я не любитель вось гэтага просто голага. Ну гэта тое ж самае, што вершы просто чытаць. Але Альбо рэп. Не сказал бы. Разумееш, просто гэта бардаўская музыка, гэта ці ты яе любіш, ці ты яе не любіш. Я не тое, не другое. Я её просто яна мяне не чапляе, напэўна, потому что калі грае гітара, я уже стараюся слухаць гітару, там які там меладычны, нейкі там лінія, можа, якая музычная. І я ўжо не так пільна сачу за тэкстам. А бардаўскі яна там тэкстацэнтрычная, і там же ж такая сітуацыя. Слухай, тут же ж такая рэч, я, напрыклад, толькі зараз я, вось, для разумення, мне 50 год, толькі у пачатку гэтага года, ну, то бок, калі мне было ўжо 49, і ішоў 50-й год, і я паслухаў пару раз гражданскую абарону, і я, блин, сообразіў просто пра што гэта. Толькі зараз да мяне гэта дайшло, што там ёсць нейкі сэнс. Разумееш? Вось там прикол, таму што я не могу просто вось альбо на тэксце, альбо на музыке. Мне ўсё гэта блытаецца. Мне першасна ўсё ж такі музыка, і калі я чую музыку наўмысна плохую, наўмысна кепскую, наўмысна лоу-файную, я гэта, мне гэта спадабаецца.
Але калі атрымліваецца, што там яшчэ ёсць нейкая нагрузка там тэкставая, для мяне гэта цяжка, я пачынаю так тармазіць. Вось таму мне тут з бардамі у меня такая гісторыя атрымліваецца, я просто не цэнитель, як кажуць, вось такого. Так, ну пра сэнс песеняў Летава слагаюцца там мемы, легенды, насамрэч там можна ўбачыць самыя розныя рэчы ягоных Да, тэкстах. тут не в Летаве справа, тут справа ў тым, просто мне зацікавіла такая з'ява, як сіп-панк, то есть сібірскі панк. Вось гэта Так, мне стало цікава, ну, а што там, а як... Ну, таму што гэта цікавая лоу-файная такая штуковіна, такі направак, я просто стаў цікавіцца і ради цікавасці паслухаў Летава, і калі я просто зразумеў, як гэта ўспрымаць, гэта на 50-м году жыцця. Зверніце ўвагу. Тады я просто зразумеў, ну, у гэтым ёсць сэнс і нейкая прыгажосць. Вось тут. Мабыць, я і да бардаў дайду год, калі мне 70 будзе, калі дажыву. Вось такая сітуацыя. так, мне таксама падабаецца, у прынцыпе, такая з'ява, як сібірскі рок, сібірскі панк, бо гэта абсалютна іншая гісторыя, там адрозная ад таго, што адбывалася ў тыя часы у Маскве ці Піцеры, вось гэта ўсе Шаўчукі, там Цой і гэтак далей. Ну, па сутнасці, такая попса. Гэта Іншы нават сусвет, так. Іншы сусвет і з музычнай кропкі зроку і з тэкставого, але ж, ну, мне здаецца, самае крутое, што там узнікла, гэта ўсё ж такі аргазм Нострадамусу, таму што вось я для сябе толькі вось недавно іх адкрыў, і я так, ведаеш, прахуеў. Не кіслыя такія, канешне, сапраўдныя панкі. І яшчэ быў той гурт, які называўся «Анігілятарная пушка», які я лічыў мемам, але ён сапраўды быў. Вось я там паслухаў тое, што, па-першых, які там у чувака голас, просто офігеть, я офігел з таго, які ён ноты бярэ, і як гэта ён падае, і вось гэта лоу-файная, ну вось гэтая блядская падача, як я люблю. Кароце, ідэальна. Ну, толькі што там шмат дразнення ўсякага, але там вось, ну, з іншага боку просто, канешне, там ёсць свае мінусы гэта каманда, але каманда, яна вартая ўвагі стопудова. Запомніце гэтую назву. Анігілятарная пушка. Пагугліце, паслухайце, гэта таго стоіць. Гэта варта таго. так. Няхай жыве незалежная Сібір. Згодна. Так, абавязкова. Ну, у прынцыпе, гэта музыка, я магу гэта назваць геаграфічна іншай ад таго, што рабілася ў такой больш заходняй частцы Расіі. Таму, магчыма, нават не зусім карэктна яе запісваць у так званы рускі, савецкі праз дэфіс рок. Мы калі у нас быў тур з катаклізмам і Вейдерам, і мы прылецелі ў Екатеринбург, выйшлі в аэропорту, это было 6 раніцы, вельмі рано было, і так мы выходзім в аэропорту, просто ідзем на пляцоўку, где там таксі, а там неяк так атрымліваецца, вось аэропорт, пляцоўка, і там просто далей ідзе не горад, а нейкая такая, ну, пустое месца, мы стаім так і самі заціхлі, і Жора басіст кажа, вось тут нават прастора па-іншаму ўспрымаецца, вось, ну, бачна, што гэта не Еўропа, ніфіга, тут просто вось стаіш як на Марсе. І яно так, ну, я не ведаю, можа, мы сабе надумалі, але такое вось адчуванне было доўга, што там па-іншаму думаецца. Такое цікавае месца, вот гэта ўсё Зауралле, это, канешне, шкада, што там зараз Расія, карацей. Так, я таксама пагаджаюся з гэтым, таму што я б з задавальненнем з'ездзіў у Сібір, там на далёкі ўсход, а там Расія. На жаль, не ў гэтым стагоддзі пагоду. Магчыма, мае ўнукі паедуць у вольную Сібір, але гэта толькі ў тым выпадку, калі зямлю не знясе ядзерным проста віхрам. Тэкс. Пытаюць цябе, дарэчы, меркаванне
гостя пра Міхалка, у прыватнасці Брутто. Не ведаю. Я стараюся пра Міхалка нічога не казаць, таму што тут вельмі вялікі набор эмоцый, якія, як сказаць, змешаны ўсё. Я яго разумею. Але што датычыцца Брутто, Брутто мне ніяк. Брутто мне не спадабаецца і ніколі не спадабаўся. Я не разумеў гэтую каманду і не разумеў, навошта гэты праект. Это нейкая такая футбольная каманда, вельмі дзіўная. Ну, там гэта не тая музыка, якую я слухаю, я просто музыкі там не ўбачыў, не ўчуў. А іншая справа, Ляпіс Трубецкі, там шмат цікавага, там у кожнай перыяд там было нешта цікавае, дзіўнае і усё, што тычыцца Ляпіса, мне да Міхалка выключна пазітыўныя эмоцыі. Але вось Брутто гэта не той перыяд, які я, можна сказаць, у якім я, напэўна, кампетэнтны, таму мне цяжка сказаць пра Брутто менавіта. А пра Міхалка, вось у цэлым, я лічу яго вялікім музыкантам, насамрэч. Ён вельмі круты. Відос вельмі зараз зноў кудысьці дзеўся. Усё добра. Зараз. Можа, гэта з-за таго кота, які... Не, гэта маё. Зараз все будзе. Во, ёсць. Я тут бачу пытанне пра амбіентавыя праекты. Вось, што тут пералічаны, я толькі про Гнавід чуў. Про Гнавід гэта круто, гэта зашибісь. А астатняе, я, напэўна, не дацягнуўся да гэтага. Трэба сказаць, што в Беларусі шмат вельмі амбіентавых крутых праектаў. Я так зараз не пералічу, просто трэба напэўна падрыхтавацца, калі б я ведаў, што мы будзем размаўляць пра нейкі эмбіент, пра нейкую такую музыку, я бы зрабіў бы ліст найлепшых тых, што наогул існуе, той, што мне спадабаецца, на мой погляд. Але не паспеў, не падрыхтаваўся, садзіць два, карацей. В прынцыпе, калі б ты дзе-небудзь на сваім канале штосьці такое выпусціў, тыпу топ ад Леслі Найфа, гэта заўсёды вельмі добра разыходзіцца. Людзі любяць усялякія спісы, топы. Я не хачу рабіць тое, што лайкаецца, і тое, што разыходзіцца. Вось што не хачу я гэта рабіць, мне неяк неёмка гэта рабіць, неўтульна, чесна кажучы. Не хочацца. Так, пишуць вітанне Леслі, асаблівае прывітанне, гастава легенда. Дякую. Вам таксама вітанкі. Так, лучшие друзья мужчины в мире, красивые, надежные, чугунные гири. Вот это великая музыка, а вы просто не разумеете. Я не ведаю, про что. То, что написано, это не музыка, это текст. Так что мы не разумеем. Так, вось калі б ты нам музыку сыграла ў чаце, гэта было б цудоўна. Адразу усе пра ўсё зразумелі б. Так. Задавайце пытанні, новыя гледачы, якія прыйшлі, я чытаю ўсё з чату. Вось. Штосьці я яшчэ таксама хацеў спрасіць. Якія-небудзь фільмы ёсць жаданне абмеркаваць з апошняга, мабыць, штосьці глядзеў? Я в гэтым годзе, здаецца, асабліва нічога новага і не глядзеў. Глядзеў. Разумееш, я прыйшоў да высновы, што столькі... Як сказаць, зараз насамрэч
асабліва нічога і не паглядзіш. Яно ўсё у павестачцы, а мяне ад павестачы ванітуе. Так што я большую частку сучаснага кіно проста прагортваю. Я гляджу фільмы 80-х, ну максимум 90-х год, таму што... Карацей, до 10-го года я ўсё гляджу, а далей я не гляджу, таму што там пачынаецца лухта. Ну, 80-е гэта адны з лепшых фільмаў. Я вось нядаўна муху паглядзеў. Муха ж, каб ты ведаў, гэта ж ужо ремейк, і просто ён вельмі круты ремейк, насамрэч. Гэта Кроненберг, гэта сам по себе, конечно, гэта... гэта з'ява. Так што... Ты экзістэнцыю бачыў Кроненбергаўскую? Экзістэнцыя... Гэта не пра эпідэмію? Не, паглядзі абавязкова. Згуглі таксама фільм Кроненберга «Экзістэнцыя», і ты проста як яго ўрубіш, і цябе вырубіць. Я, магчыма, бачыў нешта. Я проста назву не памятаю. Кроненберг. Экзістэнцыя. А гэта не перыяд ягоны, калі ён ужо адышоў ад бады-хорару і пачаў здымаць там усялякія псіхалагічныя драмы? Это ўжо пасля відэадрому. Я ведаю, гэта фільм, у якім у аднаго з герояў ёсць зброя, якая шпуляе ракавымі пухлінамі. Гэта цікава, так, я памятаю такое нешта. Я дакладна не памятаю, пра што фільм, але вось гэты элемент мне запомніўся чамусьці. Не, ну просто Кроненберг, ён, канешне, розны, там бываюць у него такія нейкія працы, якія, ну, мне не зусім... Калі ён удараецца ў такую філасофію надта, ну, я не вельмі люблю. А вось у мяне, насамрэч, напэўна, адзін з самых любімых яго фільмаў, это другі яго фільмы, калі я не памыляюся. Это... Боже, ну, карацей, у советские часы пераклад был название «Гэта твар сожрет нас усех». Там про дзяўчо, якой укололи там нейкае добро, и она там пачала ўсіх грызть. Другі фільм. Первый там спазм, здаецца, а другі там... Вось, ну, я не памятаю, як он называется. Тут толькі савецкую назву. Так вось я его глядзеў яшчэ за савецкім часам у відэасалоне. Я сидзеў, глядзеў просто такой фоцы просто. Это было нешта. Вось, і такія справы. А яшчэ, ну, зараз... А што ты зараз сабе пачаў глядзець? Не, ну зараз я, дарэчы, пераглядаю розны трэшняк 80-й і про зомбакоў розных. Вось апошняе, што я глядзеў, літаральна учора я глядзеў фільм славацкі, самаробны, скажем так, ну, андэрграўндны фільм, называецца «Знішчэнне зомбі па-сацыялістычнаму». Я просто офигел, мне вельмі спадабалася кіно. Это мне насамрэч я больш за ўсё люблю фільмы, якія зняты на каленкі за 3 копейкі, а лепш наогул з нулевым бюджэтам, на херовую камеру. Таму што я растлумачу чаму. Таму што калі тебе бюджэт, як у гэтага, як у трансформераў, ты здымаеш трансформераў. Ну, ты можешь снять все, что угодно. А когда у тебя 0 бюджет, у тебя задача снять трансформеров. Вот тут у тебя начинает голова так працаваць, каб усё гэта зрабіць, это адзняць. И это вельмі круто, то, что атрымліваецца, и то, что можно поглядеть на выходе. Ну, вот гэта я люблю. Мне любимые фильмы, карацей, чым меней бюджет, тым больше шансаў, что мне гэты фильм спадабаецца. Ясно, тут заданаціў Станіслав Шишкін. Так, я вычварэнец, карацей. В плане кино я вычварэнец, и терпіце меня таким. Ну, пра забіваць зомбі па-сацыялістычнаму мне нават спадабалася назва, магчыма, я гляну.
І вельмі цікавы фільм насамрэч, ён здаецца гэта трошняк там гоніва, але пачынаеш глядзець і разумееш, як там арка прабудаваная, як там вось гэта сцэнар прапісаны, ён трэшовы, так там капечныя вось гэтыя эфекты, там карацей, там кроў з гэтага кетчупа, там усё такое, там але як гэта ўсё зроблена і прадумана, і гэта, ну, насамрэч офігенны фільм, я вельмі раю, глядзіце, мне спадабаецца. Ну і, конечно, мне спадабаецца розны там супер трэшняк, які там мае там адзнаку на IMDb, там чытаў тут 2-3, але вельмі файна і весела, ось я такое люблю. Ну, я люблю, карацей, такое аматарскае кіно, і яно больш за ўсё мне... Так, Possession 1980 года, гэта, здаецца, гэта пра сям'ю, так? Я вось не ведаю. Не ўпэўнены. Мне здаецца, якраз яго я глядзеў. Я зараз просто загуглю гэту назву. Дарэчы, пакуль ты гугліш, тут так, я глядзеў гэты фільм, і ён круты, так. Это вельмі круты фільм. Так, тут пакуль мы размаўлялі, прыйшоў данат ад Станіслава Шышкіна, 5 еўра 51 еўрацэнт, без паведамлення. Просто данат. Дзякуй вялікі за падтрымку. Так, тут пытанне да цябе. Что гость думает о новом Железном Человеке, трейлер которого на днях показали? Я лепш паслухаю легендарны гурт «Удар», які мне насамрэч спадабаецца. Я лічу, што гэта недооцененный гурт, і на офіген. Просто там офігенная банда, там усё круто. Для 89-го года гэта просто ўзровень космоса. Мне яны тады... Я думаю, што гэта Wasp такі просто. Такі круты. Так што я лепш буду размаўляць пра «Удар», чым пра нового Железного Человека. Вось давайте сразу так. Так, тут яшчэ в роли Железного Человека теперь выступает черная девочка-подросток, которая под смачный реп разваливает кабины. Ну, цудоўна. Одна справа такая, я не гляджу... Вось калі фільм, і там просто фігуруе галоўная героіня жанчыны, і гэта не Рыплі, я этот фильм не гляджу. Меня настолько заебали эти сильные независимые женщины, и неважно, какого цвета их, какого колеру их скура, похер. Ну, я не гляджу просто фильмы такие. От «Удара» можно все слухать, там не шмат насамрэч, але там вельмі добрые. Так, полынь я не слухал, так что не могу сказать. Полынь это же, здаецца, или с «Петлей пристрастия» проект не, ці я помыляюсь. Не веду, удакладніце там у чаце гледачы, хто задаваў пытанне. Женщина з формамі, гэта зараз гучыць вельмі правакацыйна. Так, ну, у прынцыпе, калі жанчына галоўная гераіня фільму, гэта яшчэ не азначае, што фільм будзе павестачкавы. У прынцыпе-то. Ну, я ж кажу, калі гэта Рыплі, тады я гляжу. Рыплі гэта тая, што гуляла ў фільме «Чужы»? Так, Сігурні Уівер. Ну, по-моему, фильм аккурат ён такі, пра досыць моцную жанчыну ўсё ж такі. Ну так... Тое, што зараз... Слухай, ну тут які сэнс? Тое, што в 80-х азначала панятак сильная независимая женщина. І тое, што зараз гэта азначае, гэта две вялікія розніцы. І тое, што зараз гэта азначае, я гэта не гляджу. Ясненько. А мабыць, гульні які-небудзь? Я вось нядаўна прайшоў RDR 2. Ці ведаеш ты штосьці пра гэтую гульню? Я до конца так і не прайшоў яго. Я завез здесь там, калі вось гэта уже флешбэк, ось там на хутары
пасля колькі-то год, і там далей уже праходзіць не стаў, бо я такі доўгі, боже. Ёсць такое, ну гэта Rockstar, у іх усе гульні такія. Ну, таму я не фанат Rockstar, насамрэч, мне вось GTA наогул ніколі не захадзіў, так што вось. Я зараз ганяю, па-першых, я пачаў вывучаць всякія картачныя ігры, я ганяю ў покер, для таго, каб галава была развітая, ну, каб мозгамі думалась. Гоняю Джин Рамми, гоняю Уна, потому як у Уна мы гоняліся, калі ў турме сидзелі ў Менску. Вось, таму у меня такой рассентымент такі. Вось. Зараз в асноўным ганяюсь у гэтай гульні. А так, наконт вось відэаігр нармалёвых, ну, гэта як заўжды танкі всякие, караблі, самалёты, таму што люблю я гэтую тэму. І гэта Mountain Blade, Bannerlord. Хутка там будзе вялікае дапаўненне, і вось я, карацей, рыхтуюся. Згадваю, як гэта ўсё. А Fallout табе як? А ніяк не вельмі ён мне заходзіў ніколі. Ну, карацей, я да Fallout роўненька так дашу. Азнакамліваўся, але фанатам не стаў. А я не моды, таму што іх, карацей, іх усталёўваць, это такі гемаррой, таму што я, карацей, паўстанаўліваў, в Баннерлорде я маю на увазе. І, карацей, забіл я хрен на тое, што... Калі наконт модаў, гэта у нас ёсць варбанды, і там модаў мільён. Хаця, канешне, Баннерлорд палепш, што рабіць? Окей. Слухай, гуляемся за Уландыю да імперыі, і ўсё нармалёва, карацей. Ясненько. Ну, я насамрэч так не вельмі часта гуляю ў гульні, але вось РДР мяне прывабіла сваёй эстэтыкай гэтага дзікага захаду. Не, тут так, тут, конечно. Там кайф в этом плане, там вельмі все прыгожа і захапляльна. Текст, што тут яшчэ ў чаце? Дык усё ж такі, што ад удара паслухаць? Да ўсё слухаць, там не шмат. Слухайце, як вы слухаеце? Я ось як прадстаўнік старой школы, я слухаю, так вось скачаў дыскаграфію і сеў і слухаю. Што значыць, што паслухаць? Бярэш і все слухаеш. Што спадабаецца, то і сартыруеш, а калі не спадабаецца, нахер выдаляеш, да і ўсё. Ну, я не разумею, што адслухаць. Ну, бяры да слухай, сам усё слухай. Вушамі. Так, ну у мяне таксама ёсць звычка слухаць альбомамі з самага пачатку. Я калі даведваюся пра нейкага цікавага артыста, я просто пачынаю слухаць альбомы, шукаю самы першы, звычайна гэта такі гаражны нейкі варыянт. Я уже эвалюцыю прасачыць цікава, як вось спачатку я нарабіў. Так, гэта такія трошкі аўтыстычныя імкненні ў мяне, каб не проста музыку паслухаць і насалодзіцца, а менавіта паглядзець, як артыст змяняўся праз усю сваю творчасць. Звычайна людзям такое не цікава. Гэта ж трэба ўспрымаць не як кансервы нейкія там і шакаладкі ў краме. Гэта ўспрымаць трэба як жыццё. І калі ты вось прасвочваеш гэты працэс, там тэмпературу меряеш у гэтай творчасці, тады цікава. Калі ты вось взяў адну, ну паслухаў ты адну песню і што ты як можна, напрыклад, зразумець, што такое Queen, калі ты слухаў адну богемскую рапсодию, усё. То есть, блядь, серьезно? То есть, блядь, ну як гэта? Альбо там заценить весь Motorhead, сказать, что такое Motorhead, послушавши один Ace of Spades. Я не разумею. Ну так, тым больш, што Ace of Spades гэта не тое, каб... Ну гэта як бы альбом і адначасова і песня. То бок песню чулі ўсе, але
альбом звычайна там ужо Ну, нашмат тым менш больш, да. праглядаў. Дарэчы, вось верная такая ремарка, что это и альбом, и песня, так что там слухаць, это яшчэ пытанне. На чым трэба сканцэнтравацца? Так, просто звычайна, мне здаецца, Motorhead ведаюць не па ягоным такім спід-металу ранейшым, а менавіта пазнейшым такім больш такім хэві-метале. Типу там... Так там и баллады были, там усё было. Ну так, там типу, не ведаю, вот это God will never be on your side, по-моему, так называется песня. Вот это такая одна з самых вядомых. У прынцыпе, там некалькі, ну, мабыць, некалькі дзясяткаў уже нават мільёнаў праслухоўванняў на канкрэтна гэтай песні. То бок, ну, а гэта досыць позні такі этап творчасці Там была яшчэ песня Кілмістера. 1916, калі ты памятаеш. Так. Ну, яна такая, зусім яна так асабняком Вот стаіць ад якую усяго. траншею хочется забиться, и как бомба на тебе сверху звалилась. Ну, яна такая здольная расчуліць насамрэч. Ну, я ж про гэта і кажу. Хаця, у прынцыпе, творчасць Motorhead, яна досыць такая ваяўнічая насамрэч. А пад гэтую музыку хочацца страляць, так бы мовіць. А 1916... Ваяўнічая, а лихая, напэўна. Дарэчы, я звярну твою увагу, што гурты, якія чапаюць тэму ваяўнічую, яны насамрэч часцей за ўсё вельмі пацыфістскую пазіцыю займаюцца. Ну, вось як прыклад, это Содом. Хто з Содома, калі быў в арміі, хто падтрымлівае насамрэч тую вайну? Ніхто. Але Содом гэта ўсе песні пра вайну. Вось такі варыянт. Тое ж самае Manowar. Ну, што яны? Зальдаты нейкія? Усе песні пра вайну, але ніхто там... Гудстауэр, вось. Просто Гудстауэр. У нас песень пра вайну вельмі... Іх да храна. У нас нават была ідэя, мы хацелі зрабіць песню, але просто не знайшлося... Ну, не проработали гэту ідэю до конца, хацелі песню зрабіць 1000 год войны, 1000 Years of War. Там хотели такое развернуть полотно, там, арт-роковое. Ну, посидели и зразумелі, что нам пакуль што і рано рабіць, а далей уже неяк там страцілася ідэя. Вось, ну просто, гэта вось па гісторыі Беларусі якраз, то што ну, гэта і есть 1000 год войны. Было і будзе, ну, кшталт такого. А ты прытрымліваешся менавіта пацыфісцкіх пазіцыяў? А што ты укладваеш, які сэнс у датычна мяне? Ну, гэта ты павінен укласці сэнс. Я просто пытаю, то бок ты сказаў, што звычайна я маю на якія... ўвазе у цэлым антываенны, то бок я не мілітарыст. Але калі ты скажаш мне, там, ці патрэбна армія ці не, я скажу, канешне, патрэбна, што за хуйню тут лухта нейкая. Ну, то бок ты пацыфіст у тым сэнсе, каб не займацца там бессэнсоўнымі нападамі на іншыя краіны, але ўнутры краіны там, напрыклад, дазвол да зброі там... Швейцарскі варыянт, скажем так, калі вось просто ты вучышся в школе і тебе абучаюць там ваджэнню танка, і калі пачынаецца вайна, ты просто там ідзеш, садзіш свой гэты танк і едзеш ваяваць. Ну, карацей так, але без вось гэтай муштры і вось гэтай... Короче, все, что касается советской армии, нахуй сразу. Вось. А то, что касается армии, там, вось варианта такого швейцарского, ці там, може. Американского. Ну, напевно, так. Дык я за. Ну, в этом сенс маецца. Наогул, я ж на самом рэч такі маю погляды трохі рымска-імперскія ў гэтым плане. Я лічу, што вось мы і не павінны грамадзянства каму папала даваць, а вось як прыклад, вось хочаш атрымаць грамадзянства, як у старажытным Рыме. Пайшоў у армію, атрымаў грамадзянства, так? Альбо за нейкую такую плюшку таксама. Ну, трэба нешта зрабіць. Ну, гэта з той вобласці там, каб неяк абмежаваць усеагульнае права галасаваць, я супраць, я насамрэч, я супраць таго, чтобы усе галасавалі. Я лічу, што павінны быць цэнзы.
І маёмасныя цэнзы, і галоўныя адукацыйныя цэнзы, вот што павінна быць. Таму што калі у нас кожны бомж галасуе, ты ведаеш, атрымліваецца, проста ідзеш і пакупаеш за грэчку гэтых бомжэй, а потом да ўлады прыходзі Лукашенко і прочая хуйта, блядь. Вось, ну, таму Есть я такое. вось такі погляд у мяне на гэты момант. І што датычыцца арміі, абсалютна тое ж самае. То бок гэта павінна быць нешта элітнае. Вось, нешта такое. Вось. Я лічу так. Так, я, дарэчы, глядзеў твоё інтэрв'ю, здаецца, гэта было Еўрарадыё з Лукашуком, вы сядзелі, абмяркоўвалі гэтае пытанне. І мне спадабалася, што ўпершыню у беларускай прасторы, у беларускім дыскурсе з'явілася такое слово, як рэспубліка, што пастаянна ўсім вельмі падабаецца распавядаць пра дэмакратыю, дэмакратычныя каштоўнасці, забываючы пра тое, што дэмакратыя і рэспубліка гэта ўсё ж такі рэчы трошачкі розныя. Адно не раўняецца другому і часта перашкаджае. У нас гэта, ну, прычым дэмакратыя гэта такая рэч, якой вельмі легко маніпуляваць. І маніпулюе любой підарас. І так і атрымліваецца. І потым у нас бля, координацыйная рада на выхадзе атрымліваецца. Вось гэта гора беларусаў. Вось, таму так, рэспубліка. Рэспубліка гэта выйсце. Гэта не тое, што выйсце, гэта не панацэя, нішто, але мне здаецца, што гэта ідэя была, яна працавала бы. Больш-менш. Так, ну, не на танкаў, я адкажу. Ці часта гуляю танкі, ну, што значыць часта? Ну, давай скажем так, за тыдзень у мяне гадзін 10-12 у танкі нагуляна дакладна заўжды. Шмат гэта ці не шмат, часта ці не шмат, ці не вельмі. Ну, неблага, насамрэч. Хаця не тое, каб гэта шмат, гэта тыпу 3 прысесты, мабыць, якія-небудзь. Бог ніколі не быў на баку беларускага рогу. Бога ніколі не было. Таму што былі багі. І наогул это такая штука, што... Так, што тут яшчэ пытаюць-то ў цябе? А ці існуе якасная, але расейскамоўная рок-музыка з Беларусі? Ой, бля, мне цяжка сказаць. Ну, напэўна ж існуе. Я просто не асабліва за расійскамоўнай гляджу. Але, ну, я могу сказаць колькі імён. Па-першых, петля пристрасти, опять торф тут упомянули уже. Так, торф. Где гремит? Вось гэта вельмі добрая команда. Раю послухаць. І... ну а зараз я просто не слухаю расійскамоўную, тому вось то, что у голову прыйшло, я сказал. Ну, конечно, існуе. Но тут про моя рацыя Чарнуха, калі кажа, что гэта не повод залишать человека белорусского, як это сказать, належности до белорусу, то, что он на российской мове спевает и там размаўляет. Ну, молчат дома, конечно, это тое ж. Колькі баёў приблизно, я не памятаю, там за 40 000, напэўна, ёсць наогул. Бомбезнае пытанне пра баі ў танках. Это насамрэч, ну, трэба рыхтавацца ўсё ж такі, каб заязджаць на белым абрамсе ў Крэмль. Такія сімулятары пэўныя праходзяць. Гэта хутчэй будзе Леклерк ці Леапард. А хутчэй за ўсё гэта аплот будзе украінскі. Так што... Вось, ну, маем спецыяліста па сутнасці па танках у нашай размове на стрыме. Так. Ну, мабыць, і Т-64. Так. Не такі ўжо і кепскі танк. Абы на дрон не нарваўся. У нас тут, дарэчы, быў лібертарыянец адзін нядаўна. Ну, ён у нас цяпер прымае удзел у канферэнцыях. У нас і дэбаты былі такія невялічкія на розныя тэмы.
Вось. Ну, в прынцыпе, не ведаю наконт навінаў, калі ёсць жаданне паразмаўляць. Вось апошні раз, мне здаецца, мы амаль нічога такога не абмяркоўвалі, але з той пары прайшло дахірышча усялякіх падзеяў, і Трампа абралі ў Амерыцы, і там нейкія перамовы павінны нібыта адбыцца па ўкраіне. Вось і ў Польшчы выбары літаральна заўтра прэзідэнцкія. Ці сочыш ты за апошнімі падзеямі? Вось не ведаю, там Мельнікава знікла з беларускай, так бы мовіць, з беларускага радару. Ці яна з грашыма кудысьці проста зваліла, ці яе выкраў беларускі гібіскі рэжым. Ці сачыў ты ўвогуле за гэтымі ўсімі падзеямі, што думаеш? Наконт Мельнікавай. Вось уяві сабе на яе месцы. У тебя ёсць магчымасць спіздзіць 150 там было? 150 тысяч чаго, даляраў? Ну, хутчэй за ўсё не расійскіх рублёў. Ну добра, 150 тысяч. І окей, што далей з гэтай сумы? О, Ну, на Кіпр які-небудзь, не ведаю, Што ты Саўдаўскую будзеш Аравію. з гэтай сумай. Та шмат можна чаго рабіць, фантазія толькі абмяжоўвае. скажы мне, што ты будзеш рабіць? Ты хату купіш на такія грошы на Кіпр? Ну, хату не купіш. Ну і што ты Але будзеш рабіць? магчыма, у яе проста ўжо ёсць хата на Кіпры, і яна там можа цяпер Ага, адпачываць. магчыма, ну і яна шпіён марсіян, бля, і наогул гэта мужик пераапрануты. Всё, карацей, праехалі. Тут гэта відавочна, што гэта справа, якую замуціла КДБ. Просто, ну, блин, разуйце вочы. Ну просто, гэта ж, блядь, ну просто гэта на паверхні. 150 тысяч, і мне зараз у Вільні скажуць: чувак, мы тебе дадзім 150 тысяч еўра, а ты, напрыклад, за гэта там прызнаеш Лукашенко, так? Што я скажу? Ну нахуя мне такія грошы? Што я з імі буду рабіць? Які сэнс? Я не куплю ні кватэру, ні хуя. Вось просто я... Гэта пагуляць, блядь, недзелю, блядь, і ўсё, і лечы памерці, блядь. Такая лухта, блядь, ну... Божечки, ну гэта ж зразумела, што гэта, блін, просто... Пуля... Гэта такая ж хуйня, тут же ногі растуць, як і ў літвінізму. Гэта просто ўсё відавочна. Хто это робіць? І, блін... І каму гэта выгадна? Ну, блин, ну разыце вочы. Якая Мельнікава? Там все я забілі даўно. Ці яна сидіць там, блядь, нейкай там пастарунках нейкіх. Там нічога добрага няма, блядь. Это хуйта ўсё, блядь. А гэта, блин, гэта ўсё пошукі іншапланетян. Вось гэта. Яна там 150 тысяч, і што вы з імі будзеце рабіць? Да вы, блин, даже в бомжы не запішетесь просто. Ну это все хуйта, блин, это зразумелое. Вот тут, блядь, наогул абмяркоўваць. Тут зразумела, хто гэта зрабіў, бля, і каму гэта. І слухай, і вось, блин, даже нават вось гэтае абмеркаванне, вось што з ей здарылася і хто там што спёр, блин, і хто больш за ўсё атрымлівае з гэтага выгады. Ну, скажы мне. Ну, КДБ атрымлівае. Ну, карацей, Церцель, пакуль вы гэта ўсё абмяркоўваеце, Церцель рукі вось так пацірае і радуецца. А як ты думаеш, чаму нам яе не паказваюць? Я гэта не каментую. Гэта, блядь, гэта просто кепска. Гэта вось, гэта вы самі сабе горш робіце. Окей. Окей. А па іншых падзеях за міжнароднай палітыкай сочыш? Не. Ну, для меня гэта ўсё ўмерла. Угу. Амерыкі для меня больш няма, я паўдаляў ее просто со сваёй памяці. Нема такой краіны больш. Европа засталася, так, Европа, але Европа у мяне была ўсегда ў прыярытэтах, заўжды. Я заўжды быў еўрапейскі такі патрыёт, нацыяналіст, як хоч называе. А Амерыка гэта было дадаткова, гэта было круто. А зараз яна просто для мяне знікла. Праз Трампа? Так? Угу. Окей. Добра тады, ну, калі я асабліва не сачыў, то паглядзім, што тут яшчэ ў чаце пытаюць.
Так, про расійскую мову нешта. А что про- Не ведаю, тут пишуць откуда эта мулька кринжовая пошла про россиянскую мову, кто ее разгоняет, я что-то совсем выпал из интернета в последнее время. Я не разумею, про что это пытание. Типу, што мы называем гэтую мову расіянскай, ну чаму і не, чаму б і не назваць яе так. Что выпал? Тогда я вас віншую, раз вы выпали. Упадайте назад. Так, дарэчы, класычнае пытанне на стрымах Маргінеза, як госць ставіцца да Зянона Пазняка? Зараз ніяк. Раней ставіўся вельмі станоўча. Ну, все. Та ж самая история, что... Ну, карацей, зараз гэта для мяне чалавек гістарычная персона і філосаф і дзеяч палітычны мінулага стагоддзя, але зараз гэта хто заўгодна, але не палітык. Гэта чалавек, які нічога добрага не робіць. Ну окей. Класычнае пытанне было Воваджан, задаць. з якой з башань Кремля ён піша? Хто? Воваджан. Не ведаю. Я не ведаю, які ёсць. Магчыма, калі б мне далі абраць, я б сказаў. О, хтосьці яшчэ заданаціў, але чамусьці ў мяне Олег не прайграўся. Это досыць дзіўна. Так, што тут пішуць? Ананім заданаціў 89 еўрацэнтаў. Якое стаўленне ў Леслі да такога гурта, як Апраксія Молат? Ці ёсць інфармацыя аб тым, дзе яны зараз? Информации у меня такой нема. Апраксія мне спадабалась, пакуль яна была апраксіяй, то бок это перыяд, калі яны ігралі дэз-метал, это было офігенна, як они стали молотом, то я перастаў их слухаць. Так что мне просто не спадабаецца гэта манера граць, і тое, што гэта палітызуецца, я не бачу в гэтым сэнсу. Ну так, ну і тут зноў ж такі гэтая тэма з антысемітызмам. НС рок. Так. Мне таксама не тое, каб гэта вельмі падабалася. Мне здаецца, што гэта музыка, якую пішуць людзі пакрыўджаныя. Бок яны глядзяць, як паспяхова жывуць габрэі. Я, скажем так, правацэнтрыст. Месцамі у меня, дарэчы, трохі левыя погляды. Месцамі. Што датычыцца там сацыяльных нейкіх гарантый, у меня все-таки, ну, я такі мяшанка. Але што тычыцца ўсё, што нацыянальна, я хутчэй наогул антынацыяналіст, таму што нацыяналізм, ён у 21 стагоддзі, яго просто не павінна быць. Нацыяналізм быў актуальны ў 19-20 стагоддзі, тады ён дапамагаў рабіць государства, рабіць дзяржавы, ну просто нешта фармаваць. Зараз ён просто наадварот, ён шкодзіць все. Зараз мы мусім аб'яднацца не па нацыянальных нейкіх прыкметах, а хутчэй па культурных. Вось менавіта там, ну, ёсць там, напрыклад, там нейкія там кластары, там усходнееўрапейскі кластар, вось гэта Рэч Паспалітая. На гэтым трэба аснове аб'яднацца, а не сидзець там па кватэрках. Это бессэнсоўна наогул. Это вось калі мы зараз будзем ставіць пытанне там нацыянальнае, якраз гэта будзе горш для беларусаў, бо па выніку Беларусь просто будзе выключна з еўрапейскай павесткі, таму што зараз Беларусь, яна у гэтым плане нацыяналістычным, яна супраць Еўропы, і мы мінус. А калі мы будзем аб'ядноўваць рэгіён на вось гэтай культурнай аснове, то Беларусь тады ўпісваецца ў еўрапейскі кантэкст, тады яна павінна быць у Еўропе. То бок зараз нацыяналізм гэта кепска. Ён шкодны зараз у 21 веку. Я лічу. А што ты тады ўкладваў у свае словы пра тое, што ты заўсёды быў нацыяналістам? Ты, ну,
раней перад гэтым казаў. Ну, я заўсёды і быў нацыяналістам, или просто разумееш, нацыяналізм ён жа ж давай першы грамадзянскі нацыяналізм ці вось гэты этна прымардыяльны ён называецца. Вось дык я не прымардыяльны ніфіга нацыяналіст, таму што калі прымардыяльна, то які нахуй я беларус, бо у мяне палова там, у мяне польскія карані ёсць, у мяне бацька у мяне наогул шорац, тюрк, то атрымліваецца я не чыстакроўны, мяне ў печку трэба. Але грамадзянскі я лічу сабе беларусам, я беларус. Это вось пытанне, якое я заўжды казаў, адказ просты. Вось мы возьмем Андруся Такенданга і нейкага чыстакроўнага мента з хойнікаў. І хто з іх больш беларус? Ёсць адказ. Вось адказ такі, што Такенданг беларус. А мент з хойнікаў, ён не беларус, ён підарас. Вось і ўсё. Ну, калі мент з хойнікаў вам беларус, то ідзіце да мента. Я лепш з Такендангам буду каву піць. Так што тут пытанне зачынены. Гэта я маю на ўвазе. Вось нацыяналіст, я заўжды быў нацыяналістам, але тут просто ремарка, што грамадзянскі нацыяналіст. Гэта прымардыяльны нацыяналізм, я яго і стыгматую зараз, што ён якраз прымардыяльны нацыяналізм у 21 стагоддзі гэта шкодна для Европы. Это вельмі шкодна. Так, ну я ўвогуле не нацыяналіст, але мне здаецца, што пытанне таго, хто нам больш падабаецца і хто з'яўляецца беларусам, это ўсё ж такі трошкі розныя пытанні. Вядома, нам не падабаецца мент, але гэта не значыць, што не беларус. Ты дзяржаву без нацыі не пабудуеш. Ты можаш пабудаваць толькі каралеўства без нацыі. Таму што яна там не патрэбная нацыя, там патрэбна проста знаць і там дваране, ўсё, там яны ёсць і добры. І нехай так, царства можаш пабудаваць без нацыі. Расія вон без нацыі існуе і нармальна ў ім. Што у них нацыі ёсць, нема там нацыі, там пиздец нейкі, каша под названием русская, все. А нацыя, а зараз ты ў 21 стагоддзі з дапамогай нацыі можна працуе толькі канцэпт гэты з грамадзянскай нацыі, бо вось прымардыяльна яно ўжо не працуе. У 21 стагоддзі ніяк. Так, тут мне нагадваюць, што некалькі разоў было сказанае слово, якое не вельмі вітаецца на твічы. Я хочу сказаць, што асуджаю гамафобную рыторыку, вось. Усё гэта мы не прымаем. Што беларус можа быць геем, гэта абсалютна не звязаныя... Геем ён можа быць, хто супраць. Гэта так. І асабліва, калі ён гей, ён яшчэ больш беларус становіцца пасля гэтага. Вось. Так, ну, насамрэч, вось, глядзі, Рэч Паспалітая існавала фактычна без нацыі, чым як бы не дзяржава. Гэта была не та, это не мадэрновая дзяржава. Мадэрновая дзяржава без нацыі не магла існаваць. Ну, так. А зараз нават не мадэрн, зараз постмадэрн, і гэта іншае ўжо разуменне. Зараз по большому рахунку і сэнсу ў існаванні дзяржавы няма. Ну нахрена дзяржава сэнс, ну і што? Ну просто калі інтэрнэт, ёсць інтэрнэт, ну сэнс дзяржавы. Ну пачакай, як інтэрнэт уплывае на тое, патрэбны нам дзяржавы ці не? Інтэрнэт жа армію за нас не створыць там. Не, гэта ўжо ўсё сервісы. З сервісамі можна насамрэч можна ўсё рабіць за конт карпорацыі. Ну я так лічу. Ну то бок дзяржава гэта просто такая штука, што карацей, ну мы давай по пунктах. Давай. Што такое Полацкае княства? Это дзяржава, але так. Яна не мадэрновая. Чаму? Так. Таму што гэта просто вось ёсць смерды, ёсць князь і дружына, так? Ну, шляхта яшчэ ёсць. Так, не, шляхта гэта ўжо княства і Рэч Паспалітая. Гэта наступная ступень. Вось наступная ступень.
княство доброе, ну возьмем Рэч Посполитое, потому что там у нас шляхта, опять же, зноў смерды, и у нас там сейм, там все такое, выборный король. Так, нация, где нация? Нема нации, нация по барабану. Тады нацией было только тое, что сидела ў сейме, что сидела на сеймиках. Потому что смерть, он тутэйший, он не нация. А тутэйший он был, прабач мяне, что у Чернигове он тутэйший, что недзе ў Кракове он тутэйший, что у Каўнасе ён тутэйшы, што ў Мозыры ён тутэйшы. Ён тутэйшы, ён просто ён не грамадзянін. Ну то бок няма такого. І нацыі тут няма. Нацыя маецца ў іншым сэнсе. Нацыя гэта просто знаць, гэта набілітэт. Ну то бок заўжды так насамрэч. Калі мы кажам священная германская імперія, там германская нацыя, там здаецца так, священная священная імперія германскай нацыі. Здаецца так. Так мы ж там маем на ўвазе нацыю не тое, што там хадзілі нейкія бургеры ці там калгаснікі. Мы маем на ўвазе нацыя, это чалавекі, які там бурграфы, там электро, вот гэты. Ну, карацей, все, весь набілітэт, толькі так. Але ў 19-20 стагоддзе гэта ўжо час, калі у нас вось гэта штука пашырылася і атрымалася, што тутэйшыя яны таксама нацыі. І там іншая сітуацыя. Там было вось уже понеслася эта гісторыя з нацыямі, як нацыі, як асновай мадэрновай дзяржавы. Але зараз, зараз я ж кажу, што нацыя зараз это такое пад пытаннем штука. Хутчэй зараз менавіта павінна быць не нацыя, а культурная вось гэтая кам'юніці у аснове дзяржавы. Вось неяк так. Ну просто в гэтым сэнсе я неяк так. Зразумела. Ну, в прынцыпе, вядома, што калі мы кажам пра мадэрновую нацыю, то дакладней пра мадэрновую дзяржаву, то яна ў прынцыпе з дэфініцыі фармуецца праз нацыю, праз нейкі дэмакратычны праект. А нацыя ж, ты ж ведаеш, як фармуецца нацыя, то есть каб з'явілась нацыя, патрэбна ў першую чэргу што? Культура патрэбна. Бо калі няма культуры, у цябе не будзе нацыі ніколі. Ну што ты? Ты же нацыя пачынаецца з вяршоў і міфаў. Нацыя ніколі не пачынаецца ды ні з чаго, яна з міфа заўжды пачынаецца. Ну, то бок, па сутнасці, з выдумак. І мы па выніку мы прыходзім да таго ж, просто без вось гэтай надстройкі, надбудовы. То бок, нафіга нам нацыя, калі у нас у аснове ўсяго ўсё равно культура ляжыць. А культура у нас, яна, у Еўропе якая культура? Атрымліваецца, я не буду карыстацца словом хрысціянская, бо зараз гэта, таксама гучыць так не спрэчна, скажем так. Ось, скажем так, давай просто в Еўропе культура еўрапейскай цывілізацыі. Гэта таксама спрэчна гучыць, але гэта мае больше сэнсу, чым там хрысціянская, таму што у Лацінскай Амерыкі таксама хрысціянская цывілізацыя. На хвіліначку. Вось. А культура у нас такая, у нас яна еўрапейская, і калі ты гэта бераш за аснову, ты ўжо разумееш, што ты береш еўрапейскую культуру цалкам, і ты яе ніколі не пераблытаеш з тибецкай, ці там, напрыклад, там з гвінея-бісаўскай там культурай. Ніяк. Просто хоць ты расшыбіся аб стенку. Вось. Не пераблытаеш просто. Ніяк. Нельга пераблытаць беларуса з пакістанцам. Хутка гэтую праблему вырашыць. Паглядзім, як вырашыць. Просто. Так. Наконт гэтага. Наконт культуры, мітаў, так, безумоўна, па сутнасці гэта тое, што ёсць, тое, што называюць звычайна там нацыянальным мітам, што яго трэба правільна стварыць. Па сутнасці гэтым займаецца ўжо такая інтэлігенцыя, як бы былая шляхта часта. То бок, зноў ж такі, у нас атрымліваецца, што нават у
будаванні мадэрновай дзяржавы вялікую Ну, роль згодна, гуляюць. што міф не здольны стварыць там, ну, умоўна кажучы, палкоўнік у адстаўкі. Ну, блядь, ну не можа ён яго стварыць. І быўшы мент. Ці там, я не ведаю, быўшы вартаўнік, блядь, концлагеру. Яны не могуць стварыць. Ну, добра, няхай, можа, як экстрэмальныя прыклады, не можа стварыць былы старшыня выканкама, міф, ну просто, хоць убейся, ён ніколі яго не стварыць. Мозгі так не працуюць. Міф можа стварыць нейкі псіх, які там карціны малюе ці песні спявае. Ён можа. Як ты зазначыў, былы шляхціч, вось ён можа, таму што ён ужо і мысліць там па-іншаму. Є же Сармат Кацап, хай ён думае, што ён хоча думае. А што там пра ежы Сармата было ў чаце, я нешта не заўважыў. Што Пішуць, можа стварыць. я спадзяюся, Індыя ўсё ж вырашыць пакістанскую праблему і перад беларусамі яна не стане. Вы недооцениваете развіццё пакістанцаў, яны далёка не такія дэбілы. Там ён, конечно, розны гэты Пакістан, але там вельмі шмат адукаваных і разумных людзей. Ну, на хвіліначку у Пакістана ёсць ядзерная зброя ўласнай вытворчасці, у Беларусі няма, так што на гэта можна Так. закрыць пытанне. Так, ёсць такое. Так, ну не ведаю, у чаце паведамленняў неяк не бачу. Магчыма, ёсць яшчэ якія-небудзь тэмы, якія я не заўважыў з апошняга часу, які можна абмеркаваць. Не ведаю. Тут усялякі крынж пісалі пра беларускую картошку. Беларусы тэхналагічных пакістанскіх землянак. Ну, конечно, в Пакістане, каб ты пачытаў гісторыю, гэтыя землянкі, іх будавалі, каля ў Беларусі нічога не было просто. Блин, ну, маеце павагу да гісторыі, хаця бы археалогію трохі паважайце, но вось гэтыя такія заявкі, вось гэтыя, гэта просто такая ганьба, блядь, ну, боже мой. Ну, я лічу, што гэта ўсё праз іслам, то бок беларусам трэба прыняць іслам, і тады мы таксама зможам стварыць сваю ядзерную зброю і паляцець у космас нарэшце. Нам тады таблетку трэба прыняць просто сразу, а не іслам. Пішуць да халеры пытанні ў чаце. Я ўсе пытанні сэнсоўныя задаў. Ну, магу задаць яшчэ пытанне. Тут было Team 4025 пісаў наконт сырваку, чаму Ласлінаев сышоў з сырваку. Скажыце, гэта за мяне? Це не мне просто там, мне часу не было там сидзець. Мне сваіх хапае спраў, у меня насамрэч вялікія праблемы ў сям'і. У меня шмат праблем такія, якія мне чат ніяк не дапаможа. Сервак мне не дапаможа вырашыць ніколі. Таму я сышоў, я шмат з якіх сервакоў сышоў. Ясна. Гэта зразумела. Не кожны мае час, каб чытаць гэтую дурноту на маім канале ў Дыскордзе. Дарэчы, усе подписывайтеся на канал ў Дыскордзе. Там ахуительно, там шмат камунікацыі звычайна. Я тут бачу такая цікавая дыскусія понеслась на пакістанскую тэму. Ось беларусам не трэба сабе абмяркоўваць. От Пакістан мы можам абмяркоўваць гадамі просто. Тое, што у нас тварыцца, да пофіг. Ну, а што з беларускай палітыкі там можна абмеркаваць? Мне не вельмі зразумела. У Пакістане, мне здаецца, цікавейшыя падзеі адбываюцца, чым у РБ. Я так, слухай, насамрэч, ўсё, што можна абмеркаваць беларускай палітыкі, лепш за ўсё робіць Саша, што ты несеш. Ты врубаеш Саша, што ты несеш, і яны там абмеркуюць. Яны просто робяць вынікі за тыдзень двойчы прычым, і гэта робяць лепш за ўсё, за весь Белсат разам узяты, скажем так. Так што... Ну, я вось не знаёмы. Пры гэтай уладзе нам хапае адной праграмы. Ну і Чалы іногда там нешта выдае такое. На ты Чалага глядзіш? Ну так.
А чаму не? А што ён нейкі такі зашкварны ці што? Што ўжо атрымалася шалом? Ну не ведаю, ну просто ў мяне асабіста даверу такога нейкага вялікага няма да чалавека, які Лукашенко прывёў да ўлады. Божечки, вось гэта Лукашенко прывёў да ўлады, это, ну, гэта не смешна, насамрэч. Ну, Кажаш сапраўды. самае старое про Лебедька прывёў. Ну ты яшчэ скажы, што Радзіна гэта, блин, маладзец, а Ціхановская гэта там, блин, бабарыканка. Да все это херня. Это то, что я тебе открою одну тайну, якую ты ведаеш з гэтай таямніцы, што чалавек, які быў 3 гады таму, і чалавек, які сёння ты, гэта двое розных чалавека на генетычным узроўні. Таму што у цябе весь арганізм абнавіўся. А ты кажаш о тым, што ты адзін і той же чалавек, які быў зараз, які там учора запісаў нейкі відос, і той чалавек, які быў 30 год таму. Гэта нельга параўнаць наогул. Каб ты патусаваўся ў пачатку 90-х, тады, ну, Лукашенко... Ты галоўнае не ўлічваеш, хто быў супраць Лукашэнкі, то галоўны канкурэнт быў далёка не Шушкевіч, а галоўны канкурэнт быў Яўкевіч. Ну, мне ўсё ж таки здаецца, Ты што... разумеў, што лепш Лукашенко, чым Кебіч. Ну, а праблема ў тым, што ў Шушкевіча не было каманды. Ён просто, Шушкевіч, на мой погляд, гэта найлепшае, што было з Беларусі ў плане кіраўніцтва за ўсё, за апошнія 300 годзін, ну, дзесьці так. Самае аптымальнае, што магло з намі здарыцца, і там была праблема, што Шушкевіч гэта быў чыста еўрапейскі палітык. Яму бы, вось, дзе-нибудь в Італіі ён быў, ён бы шоў бы на 3 срокі, на 3 тэрміны падрад, і все было просто прекрасна. А ў Беларусі гэта не спрацавала, таму што было шмат праблем, ось менавіта, і ось была гэтая праблема. Забыліся насамрэч, што такое было Кебіч, і просто не памятае ніхто, а я памятаю, я стары пердун, я памятаю. Так што там не ўсё так было проста. І зараз абвінавачваць Чалава ў тым, што ён пайшоў каманду Лукашэнкі. Ну так ведаеш, тады іх шмат хто пайшоў тую каманду, таму што, блин, Лукашенко наебаў шмат каго. Ён не толькі Чалага наебаў, ён наебаў усю Беларусь, ён дагэтуль іх наёбывае. Ну, все ж таки одна справа, калі наёбваецца просто честной народ, а іншая справа, калі ты наёбваеш інтэлігенцыю, якая, здаецца, павінна быць адпорная на савецкі папулізм. Ты возьми, короче, такі спіс германскай інтэлігенцыі на службе Рэйха III і скажы гэта ім. Давай так. Ну, мы можам ставіцца хуёвыя да германскай інтэлігенцыі таго часу. Мы ставімся, але тут сэнс у тым, што разумееш, такія людзі, як Лукашенко, як Гітлеру і астатнія вось гэтыя чалавекі, вот Трампы гэтыя, так? Яны ў цябе не пытаюць, ты ім вообще по барабану, яны на цябе не працуюць, а вось на Чалага яны працуюць, яны ім льюць вушы, іх наябуюць і бяруць на службу. Яны просто маняць ім і, як гэта сказаць, заневольваюць і потым і карыстаюцца імі. І гэта было, есть і будзе. Гэта просто прырода чалавека. Ты з гэтым нічога не зробіш. Ты з гэтым можаш максімум што зрабіць, гэта вынішчыць чалавечества. Наогул. А гэта было, паверты мне, гэта было і ў хетскім царстве, гэта было і у трыбе пятыкантропаў там нейкай там у Афрыке 2 мільёны гадоў таму, і гэта будзе зараз, і гэта будзе заўжды пакуль. Так, ну насамрэч, калі ўзгадваць там кіраўніцтва Шушкевіча, все ж таки Шушкевіч быў кіраўніком краіны толькі намінальна. Ён жа быў галавой парламенту, ну гэтага Верхоўнага Савету, тады гэта так называлася. Як гэта зараз называецца, я не ведаю, і оно не асабліва-то і важна. То бок ён Верхоўнага Савета ён быў. Так, то бок, ну ён такую сімвалічную ролю выконваў насамрэч. І пашмокаўся. Шмокаю себе уникал бы делал той нелейка мана Дербоя.
Супер, я не ведаю, што было сказано, спадзяюся, гэта не супярэчыць палітыцы Твіча. Я сказал, что літоўскую мову я учу, але медленно, тому что на працы яна не патрэбна, там на ангельскім размаўляем, а так, ну, але вучу. Ясненько. Текс. Пішу, што Шушкевіч усё прасраў бы і ў Італіі. Вось, гэта без каментарыяў. Шушкевич усё просрал бы и в Италии. Ну, то бог, слухайте. Это такой дед на заваленце такой сидит. Ладно, я... Ну, хутчэй за ўсё, гэта малады чалавек наадварот. Які ведае ўсё ўжо. Ну, уже ўсё побачыў, ўсё ведае. Ну, это все лохта. Я гэта каментаваць не буду. Нават за грошы. Окей, ну окей. Гледачы, ёсць у вас яшчэ якія-небудзь пытанні? Пішуць, што, на жаль, яму не ў край дзікіх саўкоў, а ў цывілізаваны свет, я памятаю, але Кебіш і Ло аднаго поля гаўно ўжо тады зразумеў. Ну, конечно, гэта і я разумеў, але вось тут мы спатыкаемся аб тым, што я кажу. Ёсць такая штука, як выбарчае права. І калі ім валодаюць усе, тады ў нас да ўлады прыходзіць Лукашенко. Таму што ўсіх можна проста купіць. Лукашенко тады катаўся па вёскам, везде ён катаўся, і усе гэтыя бабушкі, вось гэтыя, блядь, независимые сильные женщины, которые зараз ходят, они все за Лукашенко голосовали. Это полова краины, блин, за него голосовала. Полова краины, потому что все мают выборчее право, все. Любому можно насрать в уши, и он пойдет голосовать за Лукашенко, потому что Кебіч не прийде до тебе и ничего не скажет. А Шушкевич, то, что каже Шушкевич, я зрозумел только людям с высшей адукацией, с высшейшей, просто все. Ну нічого ти не зробиш, ну так атрымалася. Так што разумелі толькі тыя, хто разумее, а хто не разумее, на жаль, тыя, хто не разумее, іх большасць, яны бальшавікі. Во. Те пытаюць, за каго госці галасаваў. Я за Пазняка тады галасаваў. Нормально. Бейст. Мяне просяць забаніць Володю Сасіянца, ну пакуль што няма за што яго баніць, я разумею, што ён вас раздражняе вельмі, але а не чытайце просто. Забароненых словаў ён ніякіх не пісаў, наколькі я магу судзіць. Текс. Текс. Ну, в прынцыпе, так, ну тады кіраўніком фактычным быў жа Кебіч, то бок усе так як бы усе гэта як усіх катоў трэба спускаць на яго. Ну я ў прынцыпе схільны лічыць, што тады не было ніякага супрацьстаяння Лукашенко Кебіч, яны проста згулялі ў такую згулялі гэтымі выбарамі. Яго на паваротах, таму што Кебіч ён не рабіў ніякай выбарчай праграмы і не было ў яго прапаганды асабліва. Ён ездзіў па дырэктарах, размаўляў з імі і казаў ім, як мы зажывем, калі мы ў Расіі будзем там пакупаць усе, я там дамоўлюся. Всё. А Лукашенко рабіў як папуліст. Ну ўсё, ён выкупіў усіх і ўсё. Мне акурат і здаецца, што гэта паказвае, што яны фактычна вялі адну праграму. Неважна, каго пабралі, там Кебіча, Лукашенко. Там по барабану тая праграма, тут пытанне кланаў, разумееш, а тут просто... Гэта ведаеш, як там ёсць такой класічны амерыканскі твор «Хвост віляе сабакай», здаецца. І вось там, карацей, гэтая гісторыя, калі яны хочуць наебаць сістэму, а па выніку атрымліваецца Лукашенко. Вось, ну, карацей, такая штука. Так што тут атрымалася. Вось чаму я супраць прэзідэнцкая рэспубліка, гэта па мне так наогул кашмар. У нас праблемы ўзніклі ўсе, калі мы прыйшлі да гэтай прэзідэнцкай рэспублікі. Нашлі аднаго дурака, далі яму ўсю ўладу і ўсё пиздец.
калі ў нас быў парламент улады, канешне, цяжка было, але была нейкая надзея і неяк все вырашалася. Я супраць прэзідэнцкай рэспублікі наогул. Мне спадабаецца вось такі фармат, як у Эстоніі, як у Літве. Тут бачыш, тут галоўнае вельмі добрая абарона ад дурака. Тут дурней хапае, тут і шмат вельмі у Літве дурней, але яны бачна, што яны робяць, і гэта неяк все адхіляецца, і все нормально, все працуе. Таму што парламент моцны і карацей, ну яна гэтая дэмакратыя, яна больш-менш такая прыемная, але наогул трэба, каб былі цэнзы, трэба, каб галасавалі толькі тыя, каму трэба галасаваць, вось проста яму карціць галасаваць, што ён не прагаласуе, вось будзе сэнс. А калі чалавеку па барабану гэта галасаванне прагаласуе, ён хоць за Петра Петровича Катовича, абы яму, грэчкі насыпалі, это пиздец. Ну а зараз у нас справа такая, што... Ну так, пусты мяшок прама стаяць не можа, вядома, выраз здаецца амерыканскі. Хаця мне здаецца, напрыклад, што... Выраз правільны. Так, мне здаецца, што насамрэч парламенцкая сістэма, яна не абараняе ад дыктатуры. Вось мы маем прыклад Грузіі якой-небудзь. Наогул не абараняе, але проста тут пытанне ў чым? Пытанне ў тым, што вось на гэтай тэрыторыі гэтая парламенцкая сістэма, вось парламенцкі гэты падыход да ўлады, ён працуе ўжо, працаваў 1000 год, і ну, скажем так, ён ламаўся, калі былі такія агульныя катастрофы, а так ён працаваў. Ну, пагадзіся, што за 1000 год, вось пачынаючы, напрыклад, з нейкіх цінгаў германскіх там, вечы, вось, ну, няхай вот эти зборышчы, калі талакой вырашалі нешта, да, ну, яно працавала. У цалам яно працавала. Вось такая дэмакратыя. Тут бок, калі вось ёсць нейкае пытанне, яго трэба вырашыць. Яго вырашаюць тыя, хто мае кампетэнцыю, адукацыю і зацікаўленасць. А калі прыходзіць вырашаць гэтае пытанне той, который пабухаць прыйшоў, то пачынаецца прыход да ўлады Лукашэнкі. Я лічу так. І вось на гэтай тэрыторыі, вось гэтая сістэма, яна працавала. У большасці выпадках яна працавала. Ну, тое, што яна ламалася, і яна прывяла да гібелі Рэчы Паспалітай. Ну, гэта катастрофа, якая, ну, яна магла тэарэтычна адбыцца, яна адбылася. Ну, проста так гістарычна склалася, што рабіць. Я лічу так. Але вось ніхто мяне не пераўпыніць у тым, што в Беларусі лепш парламенцкая рэспубліка, лепш за ўсякае прэзідэнцтва. Любы чалавек, які кажа, я ведаю, як рабіць, я вас паведу за мной, блядь, ідзіце за мной, я вас выведу на свет, сразу нахуй. Сразу просто да стенкі расстрэльваць такіх чалавекаў. Не трэба. І оно так не працуе. Лепш палаецца, але прыйти да кансенсусу. І вырашыць, што рабіць. Просто вось чаму я ўзгадаў пра Грузію, там же сітуацыя якая, што па сутнасці ў іх у пэўны момант парламент зрабіўся амаль што цалкам прарасейскім, і прэзідэнтка, якая займала пазіцыю больш антырасейскую, прагрузінскую, там праўкраінскую, яна проста не мела дастаткова ўлады, а Грузія гэта парламенцкая рэспубліка, не мела дастаткова ўлады, каб гэтую сітуацыю неяк перагарнуць дагары нагамі, і на гэтым жа і палягае ўвесь сэнс падзелу ўлады. Ёсць выканаўчая, ёсць заканадаўчая, судовая. Пытанне маёмаснага і адукацыйнага цэнзу. Хто галасаваў за тых людзей, якія сядзяць у грузінскім парламенце? Хто папала галасаваў? Ну, вось я пра гэта і кажу.
Ось мы робім цэнз і убираем прэзідэнта. Мгм. Мы выбираем парламент, нормалёвый рэспубліканскі парламент, дзе сядзяць людзі, якія разбіраюцца і ім гэта цікава. І па выніку ты атрымліваеш эфектыўную дзяржаву, якая усе на сваіх месцах, усе робяць. Я спакойна, буду занимацца музыкай, мне па барабану гэтая палітыка, мне похеру наогул. Але чаму, як казаў Влад Бубен у свой час, у 90-е яшчэ, мы жывем у краіне, дзе ты не можаш булку купіць, не паразмаўляўшы пра палітыку. Гэта ненармальна. Так, калі ўвесці цэнз, то любая сістэма з цэнзам будзе працаваць лепей, чым сучасныя дэмакраты, гэта праўда. У чаце пытаюць парламенцкая... Маёмасны, ладно, хер з ім, я згодны, маёмасны гэта такое пытанне спрэчнае, там можна быць, але адукацыйны абавязкова. Чалавек без вышэйшай адукацыі, без спецыяльнай, ён не можа галасаваць. Просто ты, не понимаешь, ты не разумеешь, за что ты голосуешь. Куды ты ж макака, блядь. Неяк так. Мне здаецца, сучасная вышэйшая адукацыя, яна выпускае такіх же самых макакаў. То бок, калі мы зараз просто далі б права выбару на, не веду, прэзідэнцкіх выбарах ці парламенцкіх людзям з вышэйшай адукацыі, то не вельмі шмат змянілася б. Мне ў гэтым сэнсе вось маёмасны цэнз больш падабаецца, таму што гэта цэнз, які на рэальных нейкіх рэчах, якія можна рукамі памацаць. Я скажу, вы далі абодва цэнзы. Павінны быць адукацыйны і маёмасны. Так, гэта сапраўды мае сэнс. Пытаюсь, парламенцкая рэспубліка альбо хунта з азіятачкамі? Что такое хунта с азиаточками? Что это за не ведаю, а табе, ў прынцыпе, якія-небудзь азіяцкія краіны падабаюцца? Я вельмі люблю Азію, насамрэч. Я спачуваю кітайцам, хаця Кітай ненавіжу. Вось просто на крыві. Але кітайцам я вельмі спачуваю, мне вельмі цікаўлюся кітайскай культурай, я троху даасіст, можна сказаць. Я цыгун раблю, я займаюся цыгуном, таму што гэта такая гімнастыка, якая дапамагае ставіць мозгі на месца. І я абажаю Японію, я дзікі фанат Таіланда ўсякіх, у сэнсе вось гэтых інданезійскіх каралеўстваў там. І ты ведаеш, мне адна з маіх такіх мар вось проста пабываць калі-небудзь у сваім жыцці ў Папуа-Новай Гвінеі, вось тым больш у ебеня там сайці, там просто таму што. І наогул памерці ў Аўстраліі, дзе нарадзілася AC/DC. В сэнсе, я вельмі люблю Азію, насамрэч. Я, тым больш, што ў мяне бацька атрымліваецца азіят, ён цюрк. Таму, і, дарэчы, я з вялікай павагай стаўлюся да вось гэтых тюркскіх народаў, я лічу, што гэта вельмі круто. В Аўстраліі едем, канешне. Пра тюркскія народы мне вось заўсёды рэжа вуха, калі Расею называюць там татара-манголіяй, зусім не разумеючы, чым насамрэч татара-мангольская імперыя з'яўлялася ў гісторыі. То бок Расея гэта абсалютна іншая з'ява. Гэта ўсё, гэта пурга прапагандысцкая насамрэч. Калі гэта кажуць, это форма літвінізму, скажем. Я просто не разумею, чым вам так не падабаюцца татары і манголы. Манголія гэта, ў прынцыпе, дэмакратычная краіна. Не вывучалі гісторыю, якія там, вось для гэтага патрэбны адукацыйны цэнз. Вось, так, ёсць такое. Давай ты будзеш размаўляць пра татаро-манголаў хаця б тады, калі пачытаеш трохі пра іх, тады мне будзеш распавядаць, што гэта такое і хто гэта такі. Вось неяк так. Наконт Азіі у мяне, я пра Азію больш высокага, скажем так, у меня лепшая думка, чым пра Афрыку. Просто пра Афрыку мне нічога там не чапляе, нічога не могу сказаць. А Азія гэта круто. Однозначно. Вова Джан пытае, гость смотрит аниме?
вельмі рэдка і вельмі старое аніме, тое, што пераглядаў тое, што бачыў у дзяцінстве, а так наогул трохі прахладная гісторыя. Мне больш спадабаецца кінематограф у гэтым плане, азіацкі. Там шмат цікавых момантаў, і я іх гляджу і падмячаю для сябе. Дзядзька не глядзіць мульцікі. Ну, я вось таксама не люблю слайд-шоу, таму анімэ неяк міма мяне прайшло. Ну, у дзяцінстве, здаецца, я глядзеў анімэ, якое называлася Devil May Cry. Тады яшчэ гульня была папулярная. Але з той пары я паглядзеў одно анімэ, якое называецца «Школа-турма». School Prison. Вось гэта я раю усім паглядзець. 2 сезоны, гэта топавы ўзровень. Я ганаруся тым, што я паглядзеў гэтую мультыплікацыю. Ці любіць спатар вандраваць па розных краінах? Якія краіны яму спадабаліся? Я Латвію люблю. Угу. Я люблю Латвію. Я вельмі люблю Латвію, і ты ведаеш, просто я не ведаю, што у мяне ляжыць там душа, і калі ў мяне ёсць магчымасць трапіць у Латвію, я просто лахі пад пахі і цікаю туды, просто вось падышаць Латвію. Я вельмі люблю Латвію, і ну, я не так, не маю таких магчымасцей путешествовать, вандраваць надто. Вось Латвія, яна побач, і я її вельмі люблю. А так бы я, конечно, в Азії покатаўся бы, вельмі цікава было. Америка латинская, ну и Австралия, конечно. Да, я по всему свету покатаўся, калі была магчымасць. У меня грошей нема. Латыши сами по себе имба, у них такий язык, что просто офигеть. Мова пригожа і пайка вкусная. Я, до речі, мене навчили латыші такої штуки дзіўнай, якої в Беларусі я просто, напевно, залетел, каб даведаўся, што гэта едять. Короче, берешь селядец, які без алею, і творог, і трохи зелень, і ось все гэта ось так бурболиш, і такая смакота, як высветлілася. Гости размаўляе па-ангельску. Я размаўляю па-ангельску ў рамках працоўных, мне хапае. А ўвогуле, якія мовы вывучаў калісьці, ці валодаеш імі? Ну, наконт вывучаў, так вывучаў шмат чаго. Вугольскую вывучаў, эсперанта вывучаў, дагэтуль карыстаюся часам, бо это такая фішачка. А шведскую вывучаў больш, чым вугорскую. Вугорскую я пачаў вывучаць і зразумеў, што я яе просто не пацягну. А шведскую я першы, ну, короче, А1 у меня быў па сягоднішніх мерках, але гэта было ў 90-е. Ну, так, ангельская, гэта працоўная мова, беларуская, руская, ну, і літоўскую зараз вывучаю. Але я вывучаю яе па радыётрансляцыях, скажем так, тому што ну, мне не вельмі пашанцавала са сваім літоўскім асяроддзем, таму в асноўным ангельская да расійская. Так што літоўская мне цяжка даецца. Але для мяне гэта задача, якая я лічу вельмі важная. Я стараюся вучыць літоўскую. Гэта для мяне з таго, што маецца, гэта найпершае, напэўна. Дарэчы, ты вось казаў пра гарады, у якіх будзеш выступаць, а Вільня была? Я нешта падзабыўся. Так, мы пачынаем у Вільні. Першы канцэрт. Вось, трэба будзе беларусяне сказаць, каб прыйшоў на канцэрт. А наступны дзень мы едзем уже в Варшаву, так што першы дзень перад Варшавай гэта і ёсць Вільня. І калі мне памяць не змяняе, гэта 30 числа. Вільня 30-го, 31-го Варшава. Пишут латышские пирожки с салом имба. Да я веру, наогул там все смакота. Латвия сама по себе имба. Ёсць такі польскі кулінарны блогер, ён на тэлебачанні выступаў, забыў як яго прозвішча, ці то
Былковіч, неяк так падобна. Ён, дарэчы, зараз у Кракаве агучвае ўсё ў аўтобусах, у трамваях, такая вядомая асоба, і ў яго таксама былі усялякія выпускі і пра літвійскую кухню, і пра латышскую, і заўсёды там я неяк не здолеў знайсці чагосьці сапраўды унікальнага, там пастаянна вось нейкія кішоныя агуркі, тыпу такіх рэчаў купляюць палякі, усялякія закаткі, то бок, ну, для нас гэта не тое, каб нейкая дзіўная рэч. А вось ёсць у балтаў сапраўды нешта такое вось По великому незвычайнае. рахунку, алкогольная кухня, то бок літоўцы так ганарацца сваім тым шалцібаршчаем, але гэта той жа халаднік, які я заўжды еў у Беларусі. Для мяне, ну окей, ну, просто назва іншая. І то бок тыя ж прадукты, якасць можа іншае выкананне там, але ідэя заўжды тут одна. Я ж кажу, што ідэя, ну, я ўпэўнены, што ў Польшы таксама тая ж пайка, што і у Гомелі. Ясненько. Ну так, ну я таксама з дзяцінства ем халаднік, для мяне гэта беларуская кухня. Так яна, справа ў тым, што яна не літоўская, яна великалітоўская, тут бок, ну, хлопцы. Ходзім па грані літвінізму, карацей. Так, по вастрыю ножа. Ага. Нож ходзіць по вастрыю ножа. Так. Что тут яшчэ такого? Задавайте пытанне. Давайте можам неяк... Так, калі табе трэба ісці, то без пытанняў. Можам ужо закругляцца. Так, вялікі дзякуй, што прыйшоў. Добра пасядзелі, падказвалі на пытанне. Вось, прыемнага табе вечару. Добрых канцэртаў. Усе, хто зараз на стрыме знаходзяцца, прыходзьце на канцэрты, купляйце квіткі абавязкова. Гэта падзея, якая адбываецца раз на 100 год. Канцэрт Гастауэр. Ось. Ну, так. Бярэм рарытэтнасцю. Так, лепей, так бы мовіць, якасцю браць, чым колькасцю. Я спадзяюся, гэта будзе канцэрт на вякі, на стагоддзі. О, апошняе пытанне, калі гастролі па БССР? Ніколі. Па БССР хай Саладуха ездзіць. Так што мяне там не будзе. Зразумела. Так, ну тады і ўсё, можам развітвацца. Дзякуй яшчэ раз, што прыйшоў. І да новых сустрэчаў. Всім дзякуй за пытанне. Было лепей, чым я чакала, то мне настроя не было зусім. Так, нормально ўсё. Всё, бывайце. Давай. Паразмаўлялі з Леслі Найфам. Чалавек, які ратаваў за тое, каб прыйшоў Леслі Найф, ён сёння ў чат не явіўся. Але я не здзіўлены. Так яно заўсёды адбываецца. Ну, я, ў прынцыпе, задаволены. Раскачыгарылі паступова ўсю гэтую тэму. Хаця, канешне, хацелася больш нейкіх сэнсоўных пытанняў з чату. Дзякуй таксама за донаты. Я тут зараз адбягу на хвілінку. І пакіну вас паслухаць музычку.